Добрый вечар. Сёння пятнічны стрым. І гэта значыць, што мы гуляем у гульню, якая была абрана на галасаванні. У гэты раз перамагла The Longest Journey. Гэта гульня 99-го года і мае ажно 3 часткі, наколькі памятаю. Першая частка, гэта вось гэта, 99-го года, потым 10 2007 прыкладна, я не памятаю дакладна год. Дайце-ка я трошки прыцішу, бо мне занадта галосна. 10 2007 года выйшла Dreamfall The Longest Journey. І третья частка з'яўляецца серыяй эпізодаў Dreamfall Chapters, якіх распавядаецца гісторыя па эпізодах, распавядае гісторыю другой галоўнай гераіні, якой не будзе ў гэтай часткі. Я не гуляў у другую і третью частку. Першая вось гэта The Longest Journey мне тады не запускалася. Ну, нешта па тыпу нестабільна, гульня занадта хутка ішла, і я не ведаў, як гэта выправіць. Я набыў яе яшчэ тады дзесьці па зніжкі і так і не змог пагуляць. І вось зараз у мяне з'явілася магчымасць. Адзінае, што у сусвеце існуе, мне вядома, толькі 3 магчымых пераклада, я з якіх змог дабрацца. Гэта польскі, нямецкі і ангельскі. Афіцыйна яна выходзіла толькі на ангельскай. У GOG можна знайсці польскую, і можна яшчэ ў інтэрнэце пашукаць, знайсці неафіцыйную нямецкую. Я не ўпэўнены, ці ёсць на іншыя мовы яна. Вось, але мы будзем спрабаваць сядзець перакладаць яе ў ангельскай. З-за таго, што гэта старая гульня, хутчэй за ўсё, ніякіх пауз не будзе у мяне ў гісторыях. О, я бачу, неяк трошки абрэзана. Я не ўпэўнены, што я змагу ўсё выправіць. На жаль, мне падаецца, я не выправлю зараз галасаванне. Ну так, давайте, ведаеце, што я сёння адключу галасавалку. Дайце мне момант. Гульня ламае ўсё нахрен мне, таму это была та яшчэ прыгода. Галасавалку я зараз адключу ўвогуле. Так. Яе, на жаль, сёння не будзе. Добра. Сёння без галасавалкі. Яшчэ. Мне трэба было бы яе яшчэ ўключыць назад, каб вы маглі галасаваць. Так, я ўключу яе. Дайце момант. Бо мне падаецца, я забыўся ўключыць яе учора. Так. Чаму не спрацавала? Узнагароды чамусьці не ўключыліся. Так. Уключили ўсё. Павінна было з'явіцца. І так, ёсць. Добра, галасаванне ёсць. Калі што, можна галасаваць за гульні далей. Вітаю, Арыгана. Усё, вярталіся. На жаль, у яе налады справа зверху спіса не будзе, бо ён неяк рэжацца, і яго яшчэ выпраўляць будзе тая яшчэ праблема. Гульня і так не вельмі хацела. Каб вы разумелі, я знайшоў топік яшчэ 2000 года, як чалавек 10 пару разоў праз некалькі год спрабаваў яе пастрыміць. Не вельмі атрымлівалася. У нас гэта атрымалася, я думал, гэта будзе ўвогуле першая гульня. Супер дранік. І што я буду з ім рабіць? Дзякую вялікі за супер... Я тут назву даю, я падумаў, што гульня. І што мы называем супердранікам? Я бачу, там нават узнагарода нормальна не адлюстроўваецца. Давайте, можа, нешта ўсё ж таки зраблю. Так, дысплей у мяне занадта высока. Тады і спісак узнагарод можна вяртаць. В прынцыпе, калі такая справа. Няхай будзе. Усё ёсць. Ну, выправіліся. Падаецца нармальна. Ужо выглядае тэхнічна яна плюс-мінус. І асноўная праблема, раней была праблема, я не магу яе пагуляць з-за таго, што яна тэхнічная проста была старая, яна яшчэ пад DOS запускалася. І у яе няма такога рэжыма, як акно. Яна проста не існуе, яна не запускаецца ў акне, яна паўноэкранная толькі. І яшчэ яна вельмі хутка можа, у яе быў фікс на тое, што яна занадта хутка ішла.
Pentiment атрымлівае яшчэ 1000. Галоўнае, я дам адразу некалькі спойлераў, бо гэта тое, што я ведаю, каб вы былі ў тым жа самым кантэксце. У другой частцы гульні мы сустракаем гераіню першай часткі. То бок мы за яе не гуляем, мы гуляем за іншага персонажа. Гераіня першай часткі Эйприл Райан. Яна адна з людзей, якіх называюць шыфтарамі. Шыфтары людзі, якія могуць, гэта таксама не вельмі вядома, ну, хутчэй за ўсё, у першай часткі яна не адразу пра гэта ведае, але гэта вядома мне і з другой часткі, таму што галоўная гераіня такая ж, як і Эйприл Райан. Шыфтары могуць перасоўвацца паміж двумя сусветамі. Я не памятаю, як дакладна сусвет называецца другі, па тыпу наш сусвет у нейкай такой альтэрнатыўнай гісторыі ў будучыні, і сусвет магіі, цмокаў і вось узяго гэтага. Мне падаецца, ён называецца Аркадыя, нешта такое. Дык вось, галоўная мэта, я не ведаю дакладна, якую праблему яна будзе вырашаць, бо гэта ўсё засталося дзесьці. Трошкі гэта распавядалася ў другой частцы, але гэта было так даўно, што я не памятаю дакладна, пра што канкрэтна вырашала Эйприл Райан. Яна можа перасоўвацца, як і гераіня другой часткі, яна можа перасоўвацца паміж сусветамі падчас сна. Да што такое? То голосна, то ціха. Вось. Яна можа падчас сна яна перасоўвацца паміж гэтымі сусветамі. Гульня будзе на ангельскай, таму я, можа, не буду паспяваць паўсюль перакладаць, тым больш, што спякота і ўсё гэта я не настолькі думаю, што пацягну. Але галоўны сэнс я абавязкова буду наганяць і распавядаць. Добра? Паехалі. Таму, у прынцыпе, я ўсё распавёў. Так, пачатак. Вось гэта малюночак. Кніга сакрэтаў зачынена. Добра, зачынена, дык зачынена. Паехалі. Леў на вуліцах. Як чуваю, неблага, даволі неблага, але спякота трошкі мяне мучае. Вы прыйшлі, прыйшлі сюды, каб я распавяла вам гісторыю, так? Калі ласка, распавядзі адну з іх. Ты так бачыла шмат і жыла так доўга. Так прыемна цябе пачуць напамін аб маім узросце, дзіця. Не бянтэжся, я старая жанчына, я пражыла доўгае жыццё. І ў мяне ёсць гісторыя, якія я магу вам распавесці. Якую вы жадаеце пачуць? Сапраўдную гісторыю. Мая гісторыя сапраўдная. Казак у сусвеце ўжо дастаткова. Мне не патрэбна рабіць новых. Распавядзі нам гісторыю о балансе. Вы жадаеце гісторыю о балансе. О, гэта доўгая гісторыя. І не тая, якую бы жадала распавесці ў гэты час. Але, магчыма, я магу распавесці вам гісторыю, якую я чула даўно. Гісторыю, якая стала вельмі важным момантам у гісторыі баланса. І гэта пачало ўсе падзеі, якія працягваюцца на гэты момант. Гэта гучыць як тую гісторыю, якую мы жадаем пачуць. Гэта гісторыя, як любая другая, іншая добрая гісторыя, пачынаецца там, дзе і скончваецца, у вежы, у месцы, якое ўжо не існуе. Гука гульні няма. Я спадзяюся, ёсць, бо музыка грае зараз. Дайце мне хуценька праверу. Куды яно знік? Ён жа быў. Добра, зараз павінна. Спадзяюся, зараз ёсць.
Калі што, я сам чую, што ў гульні трошкі дзіўны гук, ён такі, як дребяжыць трошкі электронны. Гэта я сам яе так і чую. Только не говорите мне, что я зноў мару. Ведаце, хоць адзін час, хоць адзін раз было бы няблага бы добра паспаць, а не прачынацца, крыча нешта ў там 4 раніцы. Магчыма, пра змяю, я не ведаю. Магчыма, там змяя. Прыгожа. Сапраўднае жыццё ніколі не выглядае так добра. Адначасова мне заціха і перашкаджае яшчэ, я сам не чую сябе, калі пачынаю гаварыць. Яна даволі глосная. Так, ну, добра. А вежа што? Яна такая асабістая нейкая. О, сонейка. Ну, добра, ідём. А ці гэта гульня пра змею, зараз даведаемся. Вітаю. Калі-небудзь я накідаю поінтаў на які-небудзь досудкі квест. Галоўнае, каб я смог яго стрэліць. Уж лепей мне выратаваць гэтае яйка, а то атрымаю сабе 7 лет дрэннай кармы альбо што-небудзь такое. Што я магу? Я не вельмі упэўнены ў кіраванні, што я на правую кнопку націскаю, атрымліваю проста руку. Няблага. На гэта, я так разумею, гэта падабраць. Боже, я, здаецца, я гуляла ў гэтую гульню. Магчыма? That sound come from the egg? Boy, that's some chick. I don't think I can get a good grip on it. It's too big and slippery and I might drop it by accident. Добра, не кидай яго. Нам трэба нешта ўзяць, каб не кінуць гэтае яйцо. Яйка. Старое дрэва. Artist, not a botanist, but I'm pretty certain this tree is dead or close to it. Яна сказала, што яна мастак, а не батанік. Але яна амаль на 100% упэўнена, што гэтае дрэва памёрла. Ну, добра. Што я яшчэ магу глядзець? I'm in my undies. That's so not appropriate. Ну, што рабіць? Што цікава, ну, яна як, у прынцыпе, лагічная. Яна думае, што яна ў мары. Яна падарожнічае ў сваіх марах. Hey, maybe that's why the tree's dying. Цікава. Нешта здарылася з камянямі, і мне, магчыма, можа нешта падсунуць сюды. Старыя квесты брутальныя. Трэба здагадайся яшчэ. Здагадайся яшчэ, што мне патрэбна зрабіць. Гнездо, што там? Яна 99-го году. For some strange reason, I have a feeling I should get the hell out of here before the tenants return. У гэтым гняздзе знаходзіцца вельмі вялікія, як яны, scales, чешуя. Вельмі велізарная чешуя. Аж нешта мне падказвае, што мне лепей як мага хутчэй адсюль сысці, пакуль жыхары не вярталіся. Магу я нешта забраць? This is interesting. I've never seen a scale this size before. Окей, добра. Ось яна ў мяне дадалася. I'll keep it as a souvenir. Это выйсце, опцыі і вось мой інвентар. Ну вось, на правую кнопку гэта інвентар так выглядае. І... Што я магу?
А, я магу выкарыстаць яе для таго, каб працягнуць гэтую ваду, можа, потым дрэва гэтае жыве. А як мне? Вось так. Так, яно так і зробіць. Добра. Зараз вода пойдзе да дрэва, I'll і lose яно my не будзе... balance and fall if I have to hold a scale like this. I need something to support it with. Трэба нешта, яно на нас траціць баланс і упадзе, калі так пацягнецца. І патрэбна яшчэ што-небудзь. Гульня. Я думаю, я такі разумны. Мне чагосьці яшчэ не хапае. Вітаю, Вулчара. Што яшчэ можа быць? Што я магу сюды падкласці? Я ж не бачу ніякіх прадметаў дадатковых. А, я магу бегаць. Цудоўна. Ну, тут не выглядае, што быццам бы я магу нешта падабраць. It's a nest, padded with lucky thing the egg got caught between those. Добра, тады просто паспрабую напрамую падабраць. Не, я нават не спрабую. На Хайрікс адпраўляецца яшчэ 1000. Дзякуй, Рікі. Тут дзеянне нейкае яшчэ павінна быць. Ну добра, у мяне яго няма. Буду тыкаць гэтую штуку, куды толькі не попадзе. Не? Куды б яе так прытыкнуць? Ну і што мне зрабіць? Я ж не магу туды трапіць, правильно? Не магу. Something happened to this rock. I'm an artist. Гульня не абнулілася ў спісе, а гэта таму, што я забыўся гэта зрабіць. Дайце мне момент. На жаль, у мяне толькі праз захоп экрана гэта гульня працуе, таму... Вось яна, уся магія, як гэта выглядае, каб вы ведалі. Калі вы адправіце, то... павінна быць... О, вось таму этап ацэню вельмі жадаю. Ось, калі будзе галасаванне хоць за што-небудзь, The Longest Journey перасунецца ўніз. Што я магу зрабіць-то? Як звычайна са старымі квестамі, ну то ўсё камянее. Я дакладна на правільным шляху выкарыстання вось гэтай рэчы тут, ну дапамагчы патоку гэтаму. Back in the real world, they'd probably charge $15 a bottle for this. Там нідзе ніякага праходу далей, не? Эйприл, давай, прыдумай што-небудзь. Дакладна да патоку ніяк не дацягнуцца. I'll lose my balance and fall if I have to hold a scale like this. I need something to Блин, сур'ёзна. Мы літаральна на першым двух экранах ужо захраслі. Блин, а што рабіць? Ну вось паляванне на пікселі тут дакладна будзе. Гульня даволі нізкага бюджэту. Яна неблага выглядае на 99-й год, але геймплейна, ну, нават другая частка была не вельмі супер геймплейна, хутчэй гісторыя была крутая. Так. А я абажаў, мне просто так падабаліся квесты тады. Можа, тут трэба... Вось, знайшлі. Палка нейкая тарчыць. Вы бачыце, вось гэтая палка ў дрэве? Гэта вось яна. Опа, дрэва. Усе пакуты, якія мы павінны прайсці. Чаго? Чаму табе так падабаецца...
Ти хто такі? We are the voice of all trees, Ми the голос усіх spirit дерев. of wood and leaf. You're a talking. Ти розмовляюче дерева? No, a tree Ні. does not talk, Дерево не розмовляє. at least not in your Але The як tongue мінімум of не у trees твоїй is the не твоїй мові. wood, root, Р- and leaf. Who are you then? Вибач, не буду співати перекладати. We are the voice of all Як ми вже сказали, ми Whenever голос усіх injustice дерев. is done, we must speak for the tree. Коли несправедливість відбувається, ми повинні It's the сказати branch. за само I shouldn't have broken дерево. the branch off. Це галінка, я не повинна була What відривати does it галінку, так? matter anyway? There's Уже без nothing more разницы. to be done for us. Нема вже We чого are зробити для simply нас. here to provide comfort in the final passing to Earth. Ми тут тільки для того, щоб We? I only see one of you. я не поспіваю за ними. We are one with our host, as we are all one spirit, but legion. Yeah. Thanks for clearing that up. We do not expect you to understand. You are human. Так. Што здарылася? Што ён сказаў, што яны па тыпу як роі духаў, якія даглядаюць за дрэвамі, але за гэтым дрэвам немагчыма даглядзець ужо. Яны проста назіраюць яго, скажем так, составляюць яму кампанію перад смерцю гэтага дрэва. What Што happened to здарылася the з дрэвам? tree? Oh, the pain. As the battle raged Бойка нейкая адбылася тут. Battle? between the mother and Black Chaos. Паміж маці і чорным She was хаосам. only protecting Яна her толькі child, бараніла сваё but it дзіця. would not back down, and the force of their Але яно не battle shook the стрымлівалася. mountain. І моц іх бойкі патрасла гару. And without water, we began to wither. І крыніца, якая пітала нас вадою, адышла ў бок. А што What's з the deal яйкам? with the egg? Egg. What egg? Oh, of course, the child. Дзіцяці. Whenever the mother was absent, Калі маці не было, we were entrusted нам with the safety of даверылі the child. бяспечнасць But дзіця. now, withered and without Але strength, зараз, калі мы nothing без helped. моцы, мы не можам нічога We have зрабіць. failed the mother, and we despair. Падвялі маці, Our shame knows і нам no соромно. bounds. Who are you again? We are the wood spirit. We come to all trees in the hour Мы of проходим great need to да provide ўсіх дрэваў, калі ім comfort патрэбна in the наша passing дапамога. earth. І момант, калі яны падыходзяць да зямлі. Окей, Our добра. time is running out as we speak. The passing to earth is about to begin. Leave us now. Я так розумію, Passing to What about Wars, the egg? це... Окей, я вже задавав це питання. It is Що too на late. яйка? Without sustenance, we do not have the strength to bring it safely home. We have failed. And the earth Слухай, я will допомагчи never можу, я можу води share відправити for тобі. all time to come. Можемо, пожалуйста, просто скончити розмову? Are you always this glum? We are here because it is too late. The passing has begun. Leave us. Окей. Please. Isn't there anything I can do to help? Чим я можу вам допомогти? We do not Ми не, expect ми не that чекаємо you допомоги come to our aid. від чоловіка. Lose the attitude, okay? Just tell me if there's anything I can do. It is futile. Нема We need сенсу. water, but there Нам is потрібна none. вода, але тут Not її after нема. the brook changed course. Ні I'll після того, find як a way. криниця змінила Don't свій шлях. panic. We do not panic. Unlike you, we accept our destiny. Ми не панікуємо, але розні тебе... However, Не against all поспіваю. odds, you do succeed. We will carry the child safely back into its nest. Do not make a foolish attempt on your own. It would spell certain misery. Я не нават говорить, што гэта будзе вельмі дрэнна, калі мы нават паспрабуем самастойна яйка аднесці назад. Давайте скарыстаемся. Галіну возьмем I і think I выкарыстаем. just made a Ось. funnel. Cool. I'm so proud of myself. Оп. Зрабілі раз. Зрабілі два. This should do the trick. Давай, дрэўка.
Вельмі хутенька яно так аднавілася. Talk Дрова. about instant rehab. Ти як? Усё? Я... О, гэта опцыя паразмаўляць. Разумеў. Hello? Hello? Дрэва. Leave us be. Пакінь нас. У You сэнсе, okay? We find our strength return. ми чуваємо, як наша емоція And so we верталася. have no time for idle І у нас нема conversation. часу для We must розмов. drink and rejoice. Нам треба піць. Aren't we forgetting something? А ви чогось не забылі? Listen. The song of ancient woods. Паслухай, гэтая песня старажытнага дрэва. Няўжо яно непрыемнае? Definitely. Вельмі Yeah. прыемнае. The baby's probably ready to boogie down as well. І дзіцяці гатова станцаваць уніз таксама. Thank the Дзіця? earth. We almost forgot. Яйка. Дзякую вялікі, мы амаль забылі. Угу. Uh-oh. Оу-оу-оу. Цішэй. Мне падаецца, яны толькі што прадзяўблі яйка. Не, ўсё ў парадку. Сёння пятніца, трэба піць. Ідэальны варыянт для дрэва. О, мне падаецца, зараз маці ляціць. What? What was that? Гэта што было? Uh-oh. Окей. Ты гради, змея. Альянс, гради, змея. It's you. You have come, Это ты. Ты You прийшла. know me? Ты мяне ведаеш? April, Эйприл, daughter. дачка. I have been waiting Я for тебе you чакала. Waiting. Чакала? Why? Чаму? because it begins here. Таму што яно with пачынаецца you, тут, as it з always табой, has. як яно звычайна так і робіць. What do you mean? Што ты маеш на ўвазе? The breach and the mending, the pain and the Разрыв joy. і аб'яднанне, боль і задавальненне, канец старога і пачатак I am the новага, mother of іншы what is. свет. Я маці таго, што з'яўляецца, але ты маці таго, што можа яшчэ прынесці. How will I know? How will I know what to do? Як я буду ведаць, што I рабіць? will guide you, and I will Я дапамогу protect табе, you я as абараню much as I цябе, can. так як і But in змагу. the end, Але ў канцы you are on your own. ты сама па сабе. I'm afraid. На жаль. You always were, my child, my daughter. This is probably not a good thing. Я нешта... Окей, моцна. Яна быццам бы ведае, з кім размаўляе, і пры гэтым не ведае, з кім размаўляе. Ой, які прыгажа. Ты ўсё? Оу. Тут халера нейкая. Частка першая, пенумбра. What a nightmare. I'm Які кошмар. completely exhausted. Я зусім I стомленая. must have been tossing and turning all Мне night. падаецца, я гарталася ўсю ноч. So hot in here too. І тут яшчэ No так горача, wonder I я keep разумею. having these Мгм. weird dreams. Я не I've здзіўлена, што я basically атрымаю been гэтыя simmering in дзіўныя my мары. own sweat every night this past week. Doesn't look like it's gonna cool down anytime soon either. Гэта так It's быццам бы не another sunny day in хутка знізіцца Newport. тэмпература. Это новы сонечны дзень у Ньюпорце. Well, it's a good thing the studio's got proper air conditioning. Добра, што ў студыі ёсць Promised добры myself I was gonna spend most кандыцыянер. of the day working, and I don't intend to break that promise. Not this time. Я абяцала сабе, што праведу большую частку дня з працай, і я не збіраюся гэта як яно не выконваць гэтага абяцання. Што ў нас там? Апрануцца неблага было бы. Наша мама змея з крылымі нагамі. Даволі незвычайная маці. It's a bunch of drawings I drew when I was a kid. Маленькая Don't even яна know why I рабіла, brought them here. была They mean дзіця. absolutely nothing to me.
цацка нейкая. Наша кредитка. Alright, so my wardrobe's sort of chic deficient, but I can't afford to be cutting edge. Useful, practical, and cheap is my shopping mantra. When fame and wealth come knocking, I'll buy a wardrobe the size of an ocean liner and fill it with clothes for $1 million. Right now, I'll try to focus on my work. When fame and wealth, I could only carry one suitcase with me when I left home. There was so much I would have loved to bring, but c'est la vie. At least it was a clean break with my past. I guess when all my hard work starts paying off, I'll get a house and fill it with all kinds of new junk. Яна нешта пра сваё мінулае гаворыць. Яна пакінула сваю, я так разумею, кватэру папярэднюю, літаральна просто з аднім чамаданам. I'm not good at taking care of living things, but this plant's doing just fine despite months of neglect. Ці гуляю старыя квесты Goblins? Мне падаецца, я спрабаваў адзін, і мне тады просто ён трэпіў у рукі, але я не зразумеў, мне падаецца, з першага экрана не выйшаў у адным з гоблінцаў. Я не ведаю, які, мне падаецца, там уже некалькі частак было, правильно? Вось, я не ведаю, які дакладна, я просто памятаю, што там нешта пра гоблінцаў, пачатак памятаю, крама нейкая. Так, першы экран быў крама, я там прадзяўбаўся, можа, некалькі вечароў. І так і не зразумеў, што мне рабіць. Я малы яшчэ быў. Дзённік. Размаўляйце. Гэта аўдыёдзённік. Dreams of talking trees and dragons aside, it's still no excuse for talking to inanimate matter in the real world. So quit it. Я просто зараз убачыў, што летась выйшлі Goblins 5. Ні халеры сабе. Просто, напрыклад, The Longest Journey мела вялікія праблемы з працягам. Кожная частка настолькі з праблемамі выходзіла. Што там у акне? Можна адчыніць? Можна адчыніць акно. А сэнс? Добра, не блава. Nice view, if you're into brickwork. Ідэальны від з акна, калі вам падабаецца кладка камянёў. Так. That's my desk, so theoretically, that's where. Это то, дзе яна працуе, кнігі. Што на малюнку? Это Саберія? Амаль. Гэта The Longest Journey. Найдаўжэйшае падарожжа. It's a picture of Charlie, Emma, and me in Florence Это Park. фотка мяне, Marcus took Чарлі it і about a Эммы. month ago before it got real hot. 10 месяц таму зрабілі. Добра. Я пад эмулятарам DOS гуляла. У мяне дагэтуль у архіве ляжаць першая, трэцяя часткі. Вось я калі гуляў у тую, якую я гуляў, я не ведаю дакладна. Можа гэта самая першая, можа другая нейкая. Не упэўнены. Яна была досаўская. Мне тады на досаўскім кампе ўвогуле гуляў. That's my work. It's supposed to be a portrait of my life study teacher, but I think he might disagree. Добра. То бок яна мастачка, але ты можаш апрануцца, калі ласка? I'd better head over to the studio to do some work. Only 2 weeks until the big show opens, and my contribution is in serious need of attention. Might be a good idea to get dressed first, though. Неблагая ідэя апрануцца. Я паспрабаваў апрануцца за яе спачатку. Ідэальна. Усё, паехалі ў студыю. Ты хто такі? Hey, babe. Babe, you're looking real sexy today. Zach, listen, I've got to run, and... What's going on, April? How you been? У I нас don't няма really часу, have time to слухай. hang around. Then how about hanging out with me tonight? A few raptures, some hot dancing. Did I tell you I got a VIP pass to the pavilion? Those things are hard to come by, babe. Let me think Дай about мне it. об этом подумать. So think Пропоную about it, на babe. свиданку. But don't keep thinking too вечора. long or I'll be gone. There are other birds in the sea, you know? Gotta go. What an asshole. Якой мудак. Я згоден. Так. О, давайте заберем с собой. Оп, рослиночку. Что, ты листочек забрала? Добра. Органичный пластик. Добра. What? I got something on my face? Is my hair okay? What are you looking at?
О, апартаменты Чарлі, я так розумію, гэта сяброўка. Nobody home. У першай было 3 гоблінаса, у другой 2, у трэцяй 1 і яго дробная птушка. Окей. Я нават не ведаў. Што за тэрмінал? Термінал Computer. вольнага Voice доступу. interface is not installed. Please use the touchscreen interface to communicate with this Добре. free access terminal. А што там за тэрмінал такі? Oh, okay. Why not consider a very reasonable upgrade? In addition to a voice interface, true holo display technology and Instacredit compatibility. Ну, по типу Фейсбука, No. так. I'll just use my hands, thanks. You are missing out on a great opportunity. Яна If you вже реклами нам upgrade now- накидала стільки. Hold on. You understood that. You have a voice interface installed already. Why would I pay to have another one installed? Current voice interface is for sales purposes only. If you take advantage of this very affordable upgrade today, No, really. This terminal doesn't belong to me. noted. Please refrain from voice communication in the future, or you will be reported to the FACT FUB and charged for processing time. FUB? Fair Use Bureau. They are authorized to carry deadly arms. Що? Чого? Зараз я Whatever. перекладу. Sorry. Короче, розмова з апаратом, та яна така по типу: "О, слухай, ти можеш мені там допомогти?" Яна така: "Ви бачите, але у гэтым тэрмінале адсутнічае інтэрфейс галасовай размовы. Калі ласка, калі вы жадаеце калі у вас ёсць жаданне праапгрэйдзіць гэтую мадэль, то можете звяртацца вось туды-то і туды-то." Яна такая: "Слухай, не, я такого не магу." Яна такая: "Ну ўсё ж таки падумайце на тэму таго, можа вы жадаеце ўсё ж таки апгрэйд." Яна такая: "Пачакай-ка, ты гэта зразумела, так? Навошта мне усталёўваць яшчэ штосьці, калі ты мяне ўжо разумееш? А типу, ты і так ужо, у тебе ёсць ужо галасовы інтэрфейс." Яна такая: "Гэта інтэрфейс толькі для рэкламы, і калі што, звяртайцеся да вось туды-то." Вось. І у будучыні, калі ласка, больш не карыстайцеся галасовай магчымасцю, бо інакш да вас прыедуць карацей мужыкі, і яны са зброяй. Вось там дэпартамент даследавання правільнага карыстання, скажем так. Вось так ён называецца. Карпараты. Тут кіберпанк ва ўсе бакі. Вітаю, думка. Вітаю. Ідзем униз. Это кто? Фиона? А мне падаецца, Фиона это наша сяброўка, так? Что глядишь? The omnipresent screen. I don't pretend to know how it works, but all the data apparently passes through tiny little black holes in the fabric of our dimension. You know, that really freaks me out when I think about it. Што? Не халера зараз тэхналогія мясцовая. Omnipresent screen, то бок экран омніпрысутнасці. А ён працуе так, што ён атрымлівае сігналы скрозь маленькія дзюры ў прасторы. Што? Не, я ведаў, што першая частка таксама, другая частка таксама была такая по типу тэхналагічна развітая. Але я не думаў, што настолькі по типу нават першая, я думаў, першая будзе прыкладна наш сусвет. Але не, гэта зусім нешта іншае. It's our screen. It's our screen. Ты можаш пракаментаваць гэта яшчэ раз? Я It's жадаю our пачуць screen. гэта. Не жадаеш? Ну ладно. Emma picked this table up at a flea market for $10 last month. That's $9 more than it's worth. О, запалки. Вітаю, Фіона. Morning, Fiona. А ми спішаємося у студію, каб ви Good розуміли. morning, darling. You're up early. Так, ми рано. Yeah, I couldn't sleep. Знов не Are you спали. feeling all right? You look Тобі a все little порядку? pale. Ти виглядаєш бледною. У мене був кошмар, у яким ми бачили цмока, білого цмока, дерево якої розмовляє, і його дух. Плюс яшчэ ми яйка ратували. Ось такий початок.
Гэта далёкая будучыня, гэта ўсё-такі наш сусвет, так? Я просто не памятаю другую, ну, ні другую, ні трэцюю частку, я не вельмі памятаю, ці ёсць там рэферэнсы на рэальнасць, ну, на наш сусвет. I just have a lot of work to do. For the exhibition. How's that going, darling? Як ідзе выстаўка? Ну, Good. падрыхтоўваемся. Fine. It's going. Actually, Ідзе, it's not але не going so вельмі well. добра. I haven't felt inspired in a long time. Weeks. I'm scared that I'll never... What would happen if I just... Што калі у меня ran out просто of скончилась creativity, Fiona? What if крэатыўнасць I can't Фіона? ever finish a painting again? Што Oh калі я God, I've ніколі не chosen the скончу... wrong line of work. Блін, Яна говорить занадто Oh, хутка. darling, no. I just think you work too hard. I worry about you all the time, you know. Don't. Well, darling, I do. You should work less and play more. When was the last time you had a boyfriend? God, don't remind me. That's a depressing thought. Well, there you are. Live, enjoy your youth. It goes by too quickly as it is. Yeah, you Не, я know, ведаю wouldn't про you? два сусвета, я ж гуляў у другую Ох, третью that's частку. uncalled for. Я That's просто, downright что mean, April. Старк, я не I'm gonna mind упэўнены, to што kick гэты your ass сусвет for that one, and I've наш. won tougher fights, believe me. Мне падаецца, ніякіх спасылак няма, такіх, можа, вельмі тонкіх. Вось, іх размовы зараз, ну, асноўным такія, па тыпу, за жыццё-быццё. Where's everybody this morning? Mickey's tied up in the basement. Мікі звязаны Mind you, у she's not падвале. literally tied up, of course. Although that is a tempting thought. Окей. Are you getting into your sexual fantasies here, Fiona? Because it's a little too early in the morning for that, don't you think? А що ж таки наш? Sorry, Окей, I добре. just can't help myself. Anyway, the plumbing is... You probably noticed when you took a shower, yeah? There's Нема no hot гарячої води у water. хаті. So Mickey's Mickey working працює on на that. этом. Getting knee-deep in putrid canal water is her job. Thank God. What about Charlie? He up yet? No, he's still sleeping, and Emma just went to bed. I saw her come in when I was making breakfast. Do you know who she's seeing now? I don't know. Some guy? Those lads I see her with, darling. She's too good for those arseholes. I wish she'd find herself a man who'd treat her right for once. She hasn't had much luck with love, no? She's a magnet for creeps, and she's so pretty. They prey on her, you know, bastards. I've tried to talk to her about it, but Emma's impulsive. She doesn't listen. She's just as headstrong as you and me, Бачите, я не darling, буду but I'm поспівати sure за she'll гэтым. be Яны all right. She's занадто smart хутка and размаўляюць. resourceful, and not afraid to speak up for herself. І в основному гэта размова зараз о хлопцях. Shouldn't you be outside Так enjoying он the good weather? надвор'е, у іх таксама горача. You joking? Bollocks to that. I'll stay inside until September, thank you very much. It's too bloody hot. Занадто горача. Can I ask you a few questions? Я не упевнений, що нам нечто корисне Why, розповіде, certainly, але darling. давайте About поспитаємо. what? Це ж все ж таки старий квест. Tell Сповіді me про about Ему. Emma. Emma? Why, she's your best friend, darling. I don't know what to Najlepsza tell you siabra that you nasz. don't Mhm. already know. You girls are so close. That's true. The day we met, we clicked instantly. It was strange, but cool. Like me and Mickey then, except for the sex, of course. That's a pretty big except for Fiona. Oh, I guess so. She's the crazy one, Emma is. Not crazy as in mad as a hatter, but crazy in a good way. Fun to be around. Emma's always been a little weird. Exactly, darling. She's a flirt, too, and the boys seem to drop like flies at her feet. No wonder. She's a real looker, I don't have to tell you. I'm sure she could have been a model if she'd wanted, but she's an artist, and a good one, too. I really think she'll be a successful artist. Her sculptures are getting a lot of Бо у нас attention. нейкая тут цілая гру... Цікаво, вось, яны по типу сябры усе, ну, выглядае так, быццам бы, што яны усе сябрамі знялі вялікую хату. Ну, по типу дом і прыглядаюць за ім. Ось, потому что літаральна хлопец з гэтай Фіоны, якая зараз на канапе сядзіць, зараз чыніць водаправод. То бок яны самі за ім усім даглядаюць. Пры гэтым, вось, напрыклад, гэты столік яны самі набылі, ну, агульна нейкая.
Що там, не думаю, що перший момент, коли ми What did you зустрілися, think of трошки me when we довідаємося first про... met? Це дивне питання, але... That's a peculiar question, isn't it? Я так і сказала, це I дивне thought you were питання. quite lovely. I still do, darling. Do you remember the day I arrived? Of course, darling. It wasn't that long ago, and I'm not senile quite yet. Це не було It так was in давно, May, то wasn't ми it? відаємо не Charlie referred той, you як to давно me, один and you were одного. quite at a loss. First day in the city, wasn't it? I remember. You looked like a lost puppy. Вона Puppy? приїхала Me? у город. When Вона I saw не you з города lugging этого. that suitcase across the bridge, my heart went out to you. I'm glad you came here. You could have been lost anywhere else. Так, як довго ти... Ми приїхали літерально у гэтым годзе і, можа, некалькі месяцаў таму. Хутчэй за ўсё, ну, яна сказала пра травень, то бок у канцы вясны. А зараз дзесьці сярэдзіна лета, я так разумею. То бок усяго пару месяцаў яны адзін аднаго ведаюць, яна жыве тут. Як How доўга long ты have ведаеш you known Чарлі? Charlie? Oh, he's one of our oldest tenants. It's close to 3 years, I believe, since he moved in. Charlie is always in a good mood, and he's such a gentleman. I agree. He's an actual genuine gentleman. And you don't see a lot of gentlemen these days, trust me. You have a very good friend in him, darling. Perhaps even more than a friend. What do you mean, more than a friend? Not for me to say, darling. If you don't realize it yet, you will. Окей. Ёсць нейкі Чарлі, які, ну, не благі хлопец, але адносінаў паміж намі няма. Фіон намікае на тое, што мы падабаемся, ну, Эйприл Райан падабаецца яму. Так. Што з Закам Лі? What's Хто up такі with Зак Лі? Zach Lee? Zach? I think we both feel the same way about him, darling. He's not actually a bastard. If he was, I'd have had him out of here in an instant. But he is an arse, and a stuck-up, pompous, arrogant wanker. My thoughts exactly. Aside from that wanker bit. Still, he pays his rent on time, and he doesn't make a lot of Це ось noise. того, He кого ми у keeps to коридорі himself. зустріли. Яна And most його importantly, драчила і he's назвала. shit scared of me, so I can't just kick him out. Ну, з ім праблем нема, але ён не самы прыемны хлопец. Доўга вы How long з have you and Мікі? Mickey been together? Mickey and I have been together since I was 19. She was in her late 30s then. The older, wiser, А, worldly Мікі woman. гэта I не found her хлопец, sweet гэта and жанчына. charming and intriguing. When I finally realized she was neither of those things, it was too late. I was in love. She stole me away from my dreary British inner city life, and she brought me here. She was no knight in shining armor, that's for sure, but she knew how to treat me like a woman. You guys make a great couple. You think so, darling? Yes, I guess we do. And the sex is amazing. You never get tired of talking about your sex life, do you? Never. And if I ever do, please shoot me. Так, ну што за Border House? Венецыя. Бра якія яшчэ варыянты ёсць? Ці падабаецца табе Ньюпорт? Давайте даведаемся как мага больш пра ўвогуле, што адбываецца навокал. Венец, давайте Can you tell me something вось па about парадку Border пойдзем. House? Border House. Што That's гэта one of my такое? favourite topics, darling. What precisely do you want to know? Мне вельмі падабаецца Border House. Але што гэта такое? А, гэта можа месца вось гэта. What made you decide to run a boarding Гэта вось гэтае house? месца, дзе мы адпачываем зараз. That's a long story. One of the reasons Mickey and I got together was that we shared a passion for the classic English country inns. You know, quaint, weathered buildings, funny old ladies, and oddly suggestive names like the Lazy Cock. So why come here to the big city? To America? І зараз я на We Америці. wanted to create a place with a similar atmosphere and hospitality here in Newport. Like a safe house for people like you and I to call home, if only for a short while. So we discussed different options for a few months, and then we decided we wanted to start a boarding house for young, penniless students and artists. You decided you wanted to do that here in Venice? We knew that Venice was the place for us long before we came here, but the hard part was finding a building cheap enough. And this building was available? Not at first.
Like most of the buildings in Venice, this one used to be a factory. But when we first looked at it, a local company вельмі was шмат planning слоў to turn it ласка into a bar and Фіона. nightclub. Вельмі It цікава, was але so ж perfect for our purposes, though, that we appealed to the Venice Borough Council. And after outlining our plans, they gave us the go-ahead at a reduced price, provided we kept our promises regarding our tenants. я просто не магу спыніцца, ну, каб яна мне просто давала хоць трошкі перапынку. Ну, звычайна ў квестах табе адказваюць па тыпу, ну, 2-3 рэплікі і хопіць на этом. А тут панеслася. Я спытаў просто около тэму, і тут мне ўсю гісторыю распавядаюць. Карацей, яна пераехала сюды з Мікі сваёй дзяўчынай разам, і яны жадалі па тыпу як таверну зрабіць, такое вёскавую таверну з Брытаніі перанесці ў Амерыку, нешта такую як ідэю. Ну, вось яны адчынілі вось для художнікаў, для мастакоў такую вось прытулак. Такая штука. Это кароткая версія таго, што яна нагаварыла. Так, назву. Это я Thanks ўжо for the зразумеў, я information. нават не буду пытаць яе, бо яна I'm glad будзе I could help you распавядаць out, яшчэ darling. доўга. Застраліць Фіон, навошта? Не трэба. Я просто доўга распавядаю. Я так разумею, мы знаходзімся ў Амерыцы, у горадзе Ньюпорт, а калі канкрэтна ў рэгіёне Венецыя. What can you tell me about Venice? I don't really know much about the history of Venice. You should really ask someone with an interest in local affairs. What I do know is that this whole neighborhood used to be an Уся гэта industrial тэрыторыя была area. And that індустрыяльным about раёнам. 100 years ago, they converted most of the buildings into residences for students. І потым яны and змянілі homeless. гэтыя будынкі, перарабілі And іх it's a nice у place to live, месца для certainly. студэнтаў Friendly і people, бяздомных. liberal attitudes, great clothing stores, quite perfect. Aside from that dreadful stench from the canals in the summertime. Толькі каналы воняюць, так астатнім ўсё ў парадку тут. Так, што за гісторыя за апартаментамі? Do Табе you like падабаецца Newport? Ньюпорт? The city? I stay in Venice most of the time. It's easy to forget we're just a tiny little pocket in the middle of a sprawling urban wasteland. But do I like it? I think Newport is one of the great cities of our age. Love it or hate it, you can't argue with that. And which one is it? Love or hate? I haven't decided yet, darling. Ask me again in another 15 years. Perhaps I'll have an answer then. Ну, яна спытала, так, ну, табе падабаецца Венецыя ці не? Яна такая, ну, спытай мяне праз 15 гадоў, магчыма, у мяне будзе хоць нейкі адказ. Так, што гісторыя з маім апартаментам? Ну, What's the давай. story behind my apartment? З Your маім apartment? пакоем. It's more a room than anything else. Not much more than a large closet, really. It's not that small. It's one of our smallest rooms, but it's cheap and it's on a nice floor. I hope you're happy there. I like it. It's convenient. And it's got an interesting view. That's nice to hear, darling. As for the story behind it, no unexplained deaths or hidden Блін, pirate ніякіх treasures, I'm afraid. піратських скарбаў Just не a будзе long ў нашым string of пакоі, на students жаль. on a tight budget. Яна прасіла яе застрэліць, калі яна спыніцца распавядаць пра сваю секс-лайф. Вельмі прыемна з твайго боку. Взяла і застраліла яе. Так. Добра, don't have any хопіць, more у questions прынцыпе, right now. пытанняў. Я прыкладна Don't зразумеў, што і hesitate як to ask me if адбываецца there's навокал. something else you want to know. I'd better Пойдзем. get going. Трэба ў Off to студыю. school. Yeah, there are no more classes this semester, but I have to finish my painting by next Thursday. For what it's worth, darling, good luck. And don't work too hard, all right? Так, і калі будзе магчымасць, мы зараз яшчэ глядзім што-небудзь. Я не ведаю, можа. Не, нельга мне сюды. Ну, я так. Дашка. О, я думаў, яна просто скажа: "О, гэта дашка". І ўсё, а не, тут San Francisco. Love to Сан-Франциско. go there someday. Someday soon, hopefully. Common room duty roster, July 27th. April and Emma. Oh, joy, manual labor, my favorite. Pizza and movie night, Monday, July. Be considerate. Keep the volume down after 11 p.m. Ну, да, нічого такого. Look, О, it's Monkey Boy.
Annual summer поей. blowout at the Fringe Cafe, Friday, August 4th, 8 p.m. Ну, Free ничего. food, live performances by Roy. I'm sorry, but big sweaty jocks do not turn me on. Нотаточка I'll некая. take a nerd any day. Что это за Found нотатка? a gold ring under the common room sofa. If it's yours, let me know. But no false claims, please. Fiona. Угу. I did lose a gold ring a few weeks ago. I hope this is the О, one. ми стратили I'll наш have to ask персонок, Fiona як about це нотатка, що Фіона його знайшла. Добре, ось якраз I'm дає. sorry, but big sweaty. Добре. Shelves. Ось чого я чекав. Я такой підходжу, ось тут є поліця, так? Shelves. І вона така, поліця. Дякую. It's a chair. А гэта стул. Я такой, ну, дашка. І вона така скаже, дашка. І ні, вона така, давай розглядаємо. Слухай, я тут знайшов нотаточку. Ні, Фіоні. Отдай я її Фіоні. I saw this note on the corkboard. Вітаю, I Метеори. think the ring might belong to me. I'm sorry I have to ask, but could you describe the ring? Sure thing. It says Sweet 16. My dad gave it to me. I think it was the only birthday of mine he remembered, or at least acknowledged. Yes, that's the one. I found it under the sofa when I was vacuuming. Here you are, darling. Thanks. It's not worth much, but it's got a certain sentimental value for me. It's a very pretty ring. Персончик у нас, Yeah. добре. Yeah, it is. My dad never gave me anything pretty before or since. He must have won a poker game or something that day. You know what's strange? I don't hate him. He's a bastard and he treated me like crap almost every single day of my life. But I don't hate him. I feel sorry for him. Why? Because he doesn't know how to love. He can't love anybody or anything. And because he'll be miserable every second of every minute of every day until the day he dies. God, I'm glad that life is behind me. I hope I never have to see him again. No, that doesn't sound right. I've made a choice not to see him again. Ever. Добре. Золотий перстонок. Золотий, нічого собі. Dad gave me this gold ring on my 16th birthday. It's a pushpin. Окей, добре. Що цікаво, що ми можемо нічого зробити уже з нашим інвентаром. Ну, в принципі, нічого і не потрібно, тому пішли далі. Поїхали в нашу школу. Пригожусь I така. love this mural. Even though the motif is a little Мурал пригожий. trite. I mean, fairy tale forests and magical dragons? Still, it's pretty. I wonder what happened to the artist. Probably making a bundle from cheesy fantasy calendars and book covers. Ту-ту-ту-ту. Машина ніяка. Як звичайно у старих квестах, я такой, я просто Mystifying мимо contraption and проходив. completely absurd. What are all these? Я различивал, что она просто пройдет мимо и такая, машина. Не-не-не, тут целый... что ты такое? Наприклад, оп, спускаем. Oh, it seems the clamp served a purpose after all. Тобто воно утримлює surprise. тиск внутрі усієї труби. The water tank's full. Угу. It won't budge. The pressure's probably too high. Занадто високий. Містер І зараз ми накрутимо тут. Пофіг. Ну все, я не ведаю. Я могу нечто натискать, я зараз все притискаю. Так, давайте. Ось використовуємо гэта. І воткнем. Ось сюди. Ось сюди. Сюди? Може сюди? Може мне трэба заціснуць яе нечым яшчэ, я магу забраць сабе вось гэтую штуку. Всё. Вось ты, давай. Обои замкнем, не? Добра. Запалочки, я упевнений, нам тут не I допомогуть. guess that's a pressure gauge. It's at 100. That's percent, I guess. 100% pressure? Ну, більше нічого не бачу. Эту штуку не покрутить, занадто високий тиск. А этот тиск нам не спускає. Але повинна, насамрэч, чаму не? Правильно?
Ну добре, ладно. Хорошо, я не придумал. Кабель. The cables are too far apart to tie them back together. Looks like a big piece of cable was torn off. Так, чим би об'єднати? Логічно, що кольцом може, магчим персонажок наш I hope it повністю. doesn't melt or anything. Опа! It's alive! Ви поглядіть, я запустив машину, використовує свій перстенок. Понеслося. Так. Это крутится и нечто переключае. Гэта штосьці крутится и переключае. Вы что робите? Ага, яно заставляе одну лочиться, а все остальные крутиться. Так, зараз ось так зробимо. Ага, я зробив нейкую херню. Я малайчына. Працягваем. Што я раблю? Што я раблю? Глядзіце, у чым пазл. Я так разумею, іх усіх патрэбна падключыць у адзін ланцужок, так? Калі я переключаю гэтую штуку, яна переключае чырвоненькую. І адна з іх спыняецца тая, якая чырвоненькая. Астатнія працягваюць круціцца, правильно? Тады мне патрэбна проста ўсё прывесці вось у такі стан, але ж дакруціць я іх не магу такім чынам, так? Ну, добра. Давайте вось так. Вось так. Просто по два будем крутить их. Яны будуць заўсёды перастаўляцца. Вось так. Оп. І што я зрабіў? Я чую, як нешта працуе. Цягні. Не? Гэта можа? It won't budge. The pressure's probably too high. Добра, я нешта запусціў. Эта штука працуе, я чую гук. Можа яшчэ што-небудзь? Mystifying. Я амаль раскруціў загадку гэтай помпы. Mystifying. Я не ведаю навошта. Але старыя квесты яны такія, правильно? Mystifying. Так, ну яно ўсё тут працуе. Mystifying. Нават нічога націснуць нельга. Mystifying. Это ўсё загадка для яе. The clamp's keeping the hose closed, so it won't leak. Цікава. Мне цікава, чаму ўсё ж таки яна... Ну, добра, я... Можа нейкі прадмет яшчэ, давайте просто пераспрабуем усе прадметы. Можа нам чагосьці вельмі відавочнага не хапае. Это я так у студыі еду, так? Спяшаемся на працу. Калі што, другая частка, ну, другая і трэця частка, яны больш сюжэтныя. Яны ўсё яшчэ адвенчуры, але менш квесты. Фотка павінна дапамагчы. Трикутник. Я не дапамагаю. Уже спрабаваў уже. Давай, хоць штосьці. Картку, крэдітную картку трэба прыкласці. Вось яна дакладна павінна дапамагчы. Не дапамагла. Консольная картка. My cash card at the moment is really quite useless. Яна даволі бескарысная. There can't be more than $1 or two left in it. Тут, магчыма, $1 альбо 2 на ёй. It's a rusty old wheel. I'd imagine it turns the water on and off. The water tank's full. Як я магу спусціць воду з гэтага танкера? Можа мне свае гэтыя спробы трэба сюды прыкладаць? Магчыма, нам усё ж таки можа нам патрэбна ў студыю спачатку. Бо можа нам чагосьці проста не хапае. Я ж нават не ведаю, навошта я гэта раблю. Я нешта нарабіў. Персцёнак спрацаваў як нашы гэты самы. Як частка дрота. Вось ідэальна. О. Кортез. Вітаю, Кортез. Oye, señorita, Yes? Вітаю.
How are you this morning, señorita bonita? Hot. I see. The summers in Newport are never pleasant. And it will get worse before it gets better. They say there's another heat Говорить, wave що ще headed буде our way. гарячий. Утка. Yeah, so I heard. So, you gonna be alright? You don't look dressed for the weather. Si Dios quiere. Sunshine and pretty señoritas give an old man like me the blues. I like my days cold and rainy. In fact, I think I prefer the world to be in black and white. Like an old movie. Like all good movies. But tell me, señorita Ryan, how would you describe your perfect day? Cold and rainy like yours. Está bien. We are alike, you and I. But this heat is not why you are unhappy, no? You are troubled by nightmares. А ти откуда ведеш про наші What? кошмари? You are afraid of them. You even fear your dreams may be real. Who told you about my nightmares? No one. I can tell from looking into your eyes. I see the ghosts that haunt you. I don't know who you've been talking to, but from now on, stay the hell away from me and my personal life. Мужик, ти доволі криповий. No puedo, señorita Ryan. You have a destiny. О, про Лёспа Destiny? заговорил. I don't care what you think. Just leave me alone. If you don't face them, I'm afraid your nightmares will continue. Soon they will appear to you even when you're awake. You need some serious help, you know that? We all do, April. That's the reason we are here, you and me. That's it. I don't have to listen to this. Perdóname. I've upset you. We didn't think you'd react this way. I hope we can talk again Ми? soon. Ти об ким говориш? I don't think so, no. Please, think about it. And señorita, cuidado. Be careful. Угу. Окей. Ну, мы самі з ім празмаўлялі. Гэта адна справа просто патрындзець з суседам. Ага, It's это a надо. pretty mural. Я магу туды неяк прайти? А, ну то бок. Туды хадзіць можна, але навошта не зразумела. Добра. Вау. Неблага. Вітаю, Сэмюэл. Мне падаецца, гэта Венецыя, як лакацыя была ў Dreamfall Chapters. Толькі яна там была ўжо такімі трушчобамі. Эй, хлопец. Так, у парадку? Не. Я бачу, што не ў парадку. From what I've been told, the clock stopped on the very day of the infamous Venice massacre in 2109, to the minute the police opened fire on the squatters. Окей. Резня ў Венецыі ў 2109 годзе. Полиция открыла огонь по скватерам. Так. Это у бок кафе шлях. Гэта для да метро, а гэта да парку. Цікава, у якім шляху у нас студыя ўвогуле. Парк. Ну что я тут могу взломать? Говорить отразу. Those freight trains pass by at least once every 5 minutes all day long. You get used to it, though, eventually. This guy's out here all day long, all year. He never stops painting. Ever. Лагам. Гэта да акадэміі, гэта да метро, гэта да масткоў. Добра, давайте зазірнем да... I can't Что even это begin to за guess what старая? that's supposed to be. Я не маю уявлення, што гэта павінна быць. Да метро давайте пойдем. Аглядзім тэрыторыю навокал, да акадэміі пакуль не пабяжым. Я так разумею, акадэмія гэта тое, куды мне патрэбна. Так. Альбо наадварот метро, гэта тое, куды мне патрэбна.
Мне ж ехать I кудись. wonder what the homeless people do in the wintertime. Supposedly, it gets biting cold here in Newport, and I don't know if there are any shelters anymore. Ну, може, нам метро і потрібно. Пішли. Потім доглядимо остатки. Остатні території. Тут рамки навіть, може, током херак неколи ми пройдемо продаю. Сканер генов. Так, квіточок. I'll get a weekly pass, just in case. Ага. Дньове набудемо. Добре. У нас же там грошей нема. It's a small camera. Інструкція, ага. Прикладіть картку. Добре, картка. I'm sorry, but the fare is $15. $15. Ви чмурили? $1 left on your cash card. У нас нема грошей. This message was brought to you by the Bocamba Mercer Company. Company. The future spells Bocamba Mercer. Добре, тобок ми не пройдемо до метро, там і нас Money on херак не my топом. card. I have to remember to get paid for last week's work at the cafe. $15. У нас $1. А, яна згадала, їй повинні були заплатити грошиків за працю у кафе на з прошлого тижня. Ну, пішли. Кольки ми заробили за працю у кафе? Я сподіваюся, більше, ніж $15. Там некая табличка, зараз пропустили. Что на ней написано? It's a plaque commemorating the Не, Venice $15 massacre of за тиждень. 2109. Підньово. It reads, "In honor of those who died defending our right to live." Окей. Это напомин о забойстве тут. Так, это до мостков, вось гэта шлях до кафе, а тут, калі мы пройдем... ну гэта до мостков вядзе, так? Не. Добра. Акадэмія. Гэта не тое, я так разумею, мне ўсё ж таки можа у падземку патрэбна. Угу. It's the official Vava notice board. Only registered students are allowed to put notices up here. Тільки студенти можуть покидати на надписи тут. Ну добре, нехай покидають. А у нас які варіанти? That's Mary новий Sam, мурал. Vava's founding mother and pro-Venice activist back before the riots. She was assassinated by a corporate hired gun right after the school opened some 90 years ago. Ого. Яна почала... Активістка Венеції, ну ось це That's району. Mary Sam, Vava's founding mother and pro-Venice activist back before the riots. She was assassinated by a corporate hired Я gun забіў right after the school. наёмніка ад карпаратаў 19 гадоў таму. Яна заснавала гэтую акадэмію мастацтва, я так разумею, альбо нейкую акадэмію дзяцей мясцовую вось гэтую. Ну добра, я так разумею, нічога акрамя ўвайсці ўнутры не магу. О, пачатачкі. Пум-пурум-пум-пум. Why would somebody toss out a perfectly good work glove with just one big hole in it? What a terrible, terrible waste. Хто викинув Kind of ідеально. unsettling to be so aware of myself all the time. Art books. There's a really nice one here on Turner. Добре, а тут я атрымліваецца, што я нічога не паражу? Мне нават... Nice. Very Van Goghish, with just a hint of Munch. Добра, мені сподобався малюнок. Я так розумію, я нікуди літарально тут не можу пайсці. Хто ти, студент? Don't want to disturb him. Не ждаю йому шкаджаць. Ну, атрымліваецца ўсё. Мы прыйшлі, забралі пачатачку і... Ну, добра. Вельмі добрая пачатка з адной дзюркай. У поўным працоўным стане.
Зараз пойдзем да кафе, тады забярэм свае грошы за папярэдні тыдзень і пойдзем да метро. Нам-то ў студыю патрэбна спяшацца, вы ж разумееце. Rusty pipes. They're hundreds of years old, installed way back when Venice was an industrial area. See? I know some local history. А гэта што? Can you say Death Star? The Окей. Fringe Cafe, my home away from home. I really don't mind working there. It's a nice place. I mean, it ranks nice on a scale from begging for food at the bottom to just scraping by at the top. I do not intend to make a career of it. Веришка нейкая зорка смерти. Металёвая. Загадковая дверь. I don't think I've ever seen anybody pass through that door. Isn't that peculiar? And if I was Nancy Drew, I might actually care. Може, нема нічого такого, каб загадковую дверь адчыніць, правильно? Нічого нема. Кайлска, пустите меня в кафе, мне тут грошики забрать. The door's locked. That's weird. I don't think the cafe's ever been closed, at least not since I started working. Зараз зраблю, я There's a sign вибачаюся, on the door. я даволі шмат размаўляю, і я так... Спякота і хворасць мяне трошкі дабіваюць, мне даволі складана канцэнтравацца на чымсьці яшчэ, чым на гульне. Я выбачаюсь, там у такіх аб'яў не раблю. Што адбываецца? Мы гуляем за April Ryan. Для яе, я адразу ведаю некаторыя спойлеры для гульні, таму што я гуляў другую, трэцюю частку, я не гуляў першую, і гэта першая. Галоўная гераіня April Ryan з'яўляецца, і я зараз усе гэтыя спойлеры, што я ведаю, я распавяду, з'яўляецца шыфтэрам. Шыфтэры могуць праз свае мары перасоўвацца фізічна ў іншы, мне падаецца так, поўнасцю перасоўвацца ў іншы сусвет. Усяго існуе два сусвета. Іх, па ідэі, я так разумею, трошкі больш, але толькі два нашыя сусветы два звязаных. Аркадыя і не памятаю я, Аркадыя гэта фантазійны сусвет, гобліны, оркі, вось гэта ўсё там цмокі і магія. І індустрыяльны сусвет, Старк, мне падаецца, так ён называецца. Гэта наш сусвет, у якім няма магіі, нічога такого, гэта наш сусвет. І April Ryan з'яўляецца аднім з тых немногіх, хто можа перасоўвацца між сусветамі. Яна яшчэ не ведае гэтага. Для яе, у яе проста вельмі дзіўныя мары, і яны яе задзёбваюць, не даюць выспацца. Вось, яна не ведае, што насамрэч шыфтары звычайна з'яўляюцца ў той момант, калі сусветам патрэбна, альбо сусветам патрэбна дапамога, альбо калі яны занадта блізка набліжаюцца адзін да аднаго. І баланс сусвет фантазійны добра ведае пра існаванне сусвета тэхнічнага. А вось тэхнічны сусвет, у якім мы знаходзімся, ні халеры не здагадваецца. Вось, April Ryan і спрабуе зараз проста жыць сваё жыццё. У нас пачалося ўсё з дзіўнай мары, гульня пачалася з дзіўнай мары, пра нейкага цмока, які страціў сваё яйка, і мы размаўлялі з мёртвым дрэвам і ажывілі яго. Забралі гэтае яйка і вярталі яго ў гнездо. Ось, прыкладна так. І для яе гэта проста, дзівосная мара, і ўсё. І потым яе з'явілася нейкая чорная хрень, я не ведаю, хмара, якая спіхнула яе са скалы, на якой яна была. Ось. Прыкладна мы тут. Зараз проста жывем звычайнае жыццё і спрабуем разабрацца, дзе нам грошы на метро знайсці. Ось. Кафе, як мне ў цябе пралезці? Скажыце мне грошы патрэбны. The Fringe Cafe. Closed for maintenance. Will reopen at 3 p.m. What's going on? The place was fine last night. І я не магу зайсці, так? Толькі не гаварыце, і што мне рабіць тады? Мне так грошы патрэбныя. Можа, пайшлі да Фіоны, можа, яна нам грошай даст. О, холадненька. If I turn that wheel, would the drain pipes of the universe open up and swallow all solid matter? It could happen.
Ось. Эйприл Райан з'яўляецца ў другой частцы. Адкуль я ведаю яшчэ пра тое, хто такая Эйприл Райан, таму што літаральна галоўная гераіня другой часткі, яна, калі ўпершыню трапляе ў сусвет гэты, у магічны сусвет, я не памятаю, нейкі пэўны момант твой галоўны квест просто знайсці Эйприл Райан. Усе гавораць, знайдзі Эйприл Райан, ты зразумееш больш. І ў выніку ты разумееш, што яна хутчэй за ўсё была і галоўнай гераіняй першай часткі. Таму што яна ўжо падарожнічала скрозь сусвета, і вось гэта ўсё. Ён, дай грошай. Hi. Hello, darling. Can I ask you a few more questions? I don't mind, darling. Ask away. Ты мне можаш даць грошы, калам? Thanks for your help, Fiona. You're Дякую вяліке. welcome, darling. See you later, Fiona. Have fun, darling. Ну, у таго быдлана мы пытаць грошыкаў не будзем. Ну што, да паспрабуем дакруціць тут, можа, нешта. Што, мне дадалося хоць што-небудзь? Вось, пальчатачка. Давайте яе пакруцім. Не? Не? А? Пальчатачка не дапамагае. Ну ўсё, мне ідэі скончыліся. Можа гэтаму крыповаму дадзім што-небудзь. Эй, крыповы, грошай не жадаеш пералічыць на картачку? Не? Не? Не можа. На жаль. А я спадзяваўся. Фіона? Грошыкаў на картку. Не? Ладно. Блін. Можа банкамат для гэтага патрэбны? Ну, па тыпу, кафэ зачыненае само. І калі шчыра, кафэ гэта адзінае месца, дзе мы не змаглі зрабіць ніякага дзеяння магічнага. Вітаю, Ватахака. Амаль аддон, амаль. Дакладна гульня парадоксаў, я ўпэўнены на 100%. Насамрэч не, гэта нарвежская гульня, і гэта адвенчура пра распавядаючую гісторыю пра Эйприл Райан, дзяўчыну шыфтера, які можа падарожнічаць паміж сусветамі, яна толькі пра гэта яшчэ не The ведае. sign said it's closed. Вось, зараз мы спрабуем Fringe Cafe. знайсці трошачкі грошай, каб паехаць у студыю, таму што нам нейкі праект патрэбна скончыць да чацвера наступнага тыдня, і мы ўсё ніяк гэты праект не можам скончыць. Вось. Там мы нават да метро, но на метро у нас няма грошай, і ну вось такая праблема. Слухайце, а ці мог я аплаціць і там за просто дзённы білет, разовы, хаця бы так. Closed for maintenance. Will reopen at 3 p.m. Яна толькі ў другой палове дня адчыніцца. Я не ведаю. Дзверы. Не? Ну, тады застаецца толькі неяк ламаць генны гэты дэтэктар у метро. Бо інакш мы на працу не трапім. Ну что, пошли просто насквозь. Давай. Бип-бип-бип. Uh-oh. I have to get scanned. Jumping gates in the Newport subway is a corporate offense liable to get me 5 years behind bars. Адразу ў турму на 5 гадоў, калі мы так паспрабуем праскочыць. Тан-тара-та-тан-та-тан. А калі я так зраблю? Сур'ёзна? Не? Зараз пра нарвежскую наркаманку. Ну, прыкладна так.
I'll get a weekly pass, just in case. Ну, я ведаю, што ў мяне грошай няма. Добра, ідзем назад. Ідзем. Купіць анімацыю глядзець. На табе. Я не знаю. Трымай. Давайте послухаем яшчэ раз, I'm што яна скажа. sorry, but the fare is $15. You have $1 left on Я your ведаю, што cash мне card. $1, мне патрэбна яшчэ 14. This message was brought to you by the Bokamba Mercer Company. Company. The future spells Bokamba Mercer. Cash. І ты не пракаментуеш яшчэ раз фразу пра кафе, так? Яна сказала ў першы раз нешта пра тое, што ёй павінны былі заплаціць грошай The за... gates scan everybody who goes in and out of the station and compares their genetic signature with the database. If you haven't paid your fare, the alarm goes off and the cops show up. Окей. То бок варыянт адзіны. Яна нешта сказала пра то, што ёсць... ну, ёй не заплацілі яшчэ за папярэдні тыдзень у кафе. Яна забылася забраць грошы за гэта. Newport Transit System. It's not one system anymore, though. All the different lines are owned by different companies. This is the Metro line, and I believe it's run by Bokamba Mercer. Крадзі, дык было б адкуль. Я ўжо пахадзіў, усіх спытаў. У мяне адзіна ёсць пазл каля хаты маёй. Але я так і не... Ну, я па тыпу ўжо ўсё пераспрабаваў. Мне падаецца, я яго амаль вырашыў, мне толькі не хапае апошняга нейкага кроку, які я не разумею, чым... Я нават не ўпэўнены, навошта мне ўвогуле ламаць-то яго, ну, некага сэнсу. Вось. Ну, кафе тут як кафе. Усё на месцы. The Fringe Cafe, my home away from home. Што яшчэ? У меня есть фото. Дверь адчыніцеся, калі ласка. Не. Не. А што яшчэ? Мужик на лаўке спаў, ён там крыповы капец. Я крыповы. Ён крыповы для Эйприл Райан, але ён пачаў распавядаць нам пра нашае прызначэнне. А тыпу, о, Эйприл Райан, у цябе там ёсць вялікае прызначэнне. Ты павінна быць вельмі асцярожнай і баяцца. Ты і я не вельмі розныя. Яна такая, слушай, дед, ты крыповы. У нас вельмі добрыя адносіны з ім завязаліся. Он зараз увогуле сабе на далоні радзіць. Альбо ў яго там тэлефон. I do Давайте not want to talk to that weirdo again. Не ждай размаўляць з ім. Окей. They really knew how to design tacky furniture. Ну, толькі калі я нешта прапусціў у хаце. Толькі такі варыянт разглядаю. Таксама наркоман. Так. Мясцовыя. О, Чарлі, можа, гроші нам дасць. Nobody home. А яна не дома. Падзеем. Nuh-uh. I'm not knocking on that door unless it's absolutely necessary, and frankly, I don't see that happening Хоць у anytime нас грошай soon. няма. Тэрмінал. No, I don't think I'd appreciate the FU. It's a fact, as an FACT, Free Access Terminal. Нішто нам не дапамагае. Ну, можа, у нас у апартаментах хоць што-небудзь, дзе-небудзь. Чи за ўсё не, я просто марную час. Постары, малюнак. Это кнігі. Дзённік наш. It's just a chair. Дзякуй вялікі. Я не разабраўся спачатку. My suitcase.
When fame and wealth... An empty cardboard box. That's a bunch of useless old drawings. Нічого нема. Ніякай літасці. Так, дык увогуле, там нават з яйкам не вельмі відавочна, там адзін экран быў, і тое яйка вызваліць было ўжо, ну, такое. It's a pretty... Другая частка ўжо праходзілася як кінцо літаральна ў параўнанні з гэтым. Там проста паглядзець гісторыю ты садзіўся. Зараз зноў просто адзіная рэч, з якой я магу взаемадзейнічаць, гэта вот сюды дзесьці тыкаць, нешта спрабаваць. Машыну я уже гэтую запусціў, таму мне застаецца толькі проста падабраць нешта кудысьці. Я літаральна просто перакліківаю на ўсё. Так. Можна сумясціць можна нешта яшчэ ў нашым інвентары. Давайте паэксперыментуем з сумяшчэннем. Чаму знік? Так, запалкі. Добра. Каб вы разумелі, там, ну, хто гуляў у Сайберыю, у другую асабіста. У другой Сайберыі я прайшоў яе без праходжанняў ніякіх, таму што інтэрнэт да свідоў тады быў. І, карацей, я памятаю, як патраціў тыдзень на адным пазле. І там ён вырашаўся я заграз на літаральна вельмі простай праблеме. Там быў пазл амаль у самым канцы, дзе патрэбна прапусціць нейкага па тыпу паўночнага лемінга скрозь невялічкі колькасць тунэльчыкаў, там трэба было яму рэч туды пазакідваць. Дык вось справа ў тым, што ў мяне ўсё было ў інвентары. Я толькі не здагадаўся, што там вось адное месца з'яўлялася дзюркай, куды ім трэбна было альбо там рыбную костку падкінуць, альбо штосьці такое, каб ён пралез далей. Я думаў, што я прааблазіў усё там, па тыпу 6-7 лакацый навокал, усё перабраў, і вось толькі ў яго ўсё ўпіралася. Ёсць крэдітка, так, вось яна. На ёй $1. Мне патрэбна 15. Так, окей, я ўсё зусім паспрабаваў сумясціць, нічога не працуе. It's at 100. Mystifying. Гэтая штука нічога не дае. Ціск не зніжаецца, гэта мы круцілі. Budge. The pressure's probably too high. Занадта высокі ціск. The water tank's full. І тут зашмат вады. Ну добра. Я ўвогуле не разумею, навошта гэта машына. Mystifying. Rust is the very definition of Venetian architecture. Think of San Francisco without the hills, Paris without the cafes. Venice wouldn't be the same without the rust. It would be better, not the same. It's a pretty... Окей. У мяне скончыліся ідэі. Што я магу зрабіць з кафе? Яшчэ одна спроба што-небудзь зрабіць з кафе. І я пачынаю лезці ў падказкі. Бо я не супраць прадзяўбацца, калі вы у метро, так я ў метро, калі выкарыстоўваю крэдытку, яна гаворыць па тыпу, у вас $1, калі ласка, дайце мне $15. І Эйпрыл толькі адзін раз яна сказала, што па тыпу, я ж забылася ўзяць грошы за маю працу ў кафе. Таму я зараз да гэтага кафе і сунуся. Проста я ўжо спрабаваў, я не ведаю. Я не ўпэўнены, што я магу зрабіць з гэтым кафе. Мне трэба ўнутр забраць мае грошы. Ну, паехалі. Просто усе рэчы. Не працую. Фотка. Не працую. Арганічны пластык. Не працую. Запалкі. Падпаліць кафе. Павінна дапамагчы. Кнопка. Не дапамагла. Пальчатачка. Таксама не. У мяне ўсё.
Rusty. Я не супраць дзяўбацца яшчэ па тыпу гадзіны паўтары тупа на гэтым месцы, але давайте я паспрабую хоць і неяк прасунуць гэта наперад. Пагляджу нешта ў праходжанне. The longest journey. Metro Money. Угу. Ага, у акадэміі ёсць другі паверх. Усё, можна далей не чытаць. Адзінае, што даведаўся, што гэта ў акадэмію можна там падняцца па лесіцы, хаця я туды вадзіў мышкай, нічога не з'яўлялася. Ну, піксель-хантинг. Паглядзім, што мы атрымаем з акадэміі. О, пачакайце-ка, чаму дагэтуль не з'яўлялася подпіс? Якога хера? Я ж на вас наводзіў. Заняся, паразмаўляй з імі, раз уж такое. Такая ўжо занятая. Вось, я сюды вёў? То бок, вось зараз з'явілася, так? Мне патрэбна было навесці, і яно будзе з'яўляцца і знікаць. Угу, я зразумеў. Вау! Што ў вас тут? Голографічная скульптура. То бок, можа, гэта і ёсць наша студыя, куды мы павінны былі пайсці? Мне падаецца, гэта і ёсць нашае месца працы. These sinks are as old as the building itself, but at least they've been renovated quite recently. Ну так, гэта атрымліваецца наша месца працы. Those are some of my most recent sketches. Так, гэта яе праца. Unfortunately, they serve only as a barren testament to my lack of inspiration. Acrylic and oil paints. Ну добра, тады за працу. I'm way past finger painting. I need a paintbrush and palette. Ага. Возьмі тады іх, яны вось ляжаць. Самастойна не можа справіцца. Ты ж мастак. Павінна ведаць гэта лепей, чым я. Мне падаецца, зараз пабачым, але мне падаецца, я намалюю літаральна тое, што бачыце ў марах. Hiya. Emma? Hi! I didn't expect to see you here today. Me neither. Are you busy? Nah. Well, I am. But I was about to wrap up for today anyway. Why? What's going on? I have an important message for you. Что ж такого важного у тебя для меня есть? Это є сяброўка Эмма, я так разумею. Правильно? Гэта тая, з якой яны... Вось яна займаецца гэтымі голоскульптурамі. Yeah? From whom? Believe it or not, girlfriend, but it's from Cortez. Excuse me? He said to tell you that he wants to meet you, these are his exact words, where children visualize their dreams. Visualize dreams? What's that supposed to mean? Me? I was hoping you would know. Месца, дзе дзеці уяўляюць свае мары. Што? Што гэта за месца? Did he say anything else? No, that was it. Why does he want to meet you? Oh, don't tell me. You guys are having a secret love affair. Oh, yeah. We're eloping and flying to Africa tonight. It's all been happening so fast. My heart's aflutter.
How romantic. I couldn't imagine a better catch than Senor Cortez, the Latin lover. Яны зараз жартуюць з таго старога крыпаватага чувака каля хаты. Вось гэты Картез намі жадае сустрэцца дзесьці, дзе дзеці выяўляюць свае мары, візуалізуюць свае мары. Did he talk to you about nightmares? No, why? I don't know. It's just... my dreams are really starting to bother me. There you go again with dreams. You're obsessing, April. They're just dreams. Sometimes a banana is just a banana. А што, прычым тут цыгаретка? Cigar? What do you mean cigar? Яна так сам не разумею. Sometimes a cigar is just a cigar, not a banana. Whatever. The point is, you're reading too much into your dreams. I'm sure they're perfectly logical. Even a talking dragon? Is a talking dragon logical? Especially a talking... dragon? You had a dream about a dragon? Okay, that's not logical. That's just silly. Still, this ought to be interesting. Go on. Well, there was a dragon. I think we established that already. You had a dream about a dragon. Not just any dragon, though. A talking dragon. Yep, we've been through that. Talking dragon covered. What did it say? She. It was a she, a female dragon. What, you could tell from the skirt, high heels, and lipstick? Don't mock me, Emma. She said something to me. Something about being the mother of the future. She probably said time to get up and go to school, April. If you don't want to take my dreams seriously, I'll just stop telling you about them. Is that a promise? Like you're in any position to make fun of my dreams? Have you looked at your sculptures lately? Oh, that's low. I'd punch you out if I wasn't so hungry. You want to go get some lunch at the Fringe? Карацей, яна просто размаўляла і спрабавала распавесці ёй пра сваю мару. Ей прысніўся сёння цмок. Яна, это, ну, жаночы цмок, празрысты лётаючы цмок, які хутчэй такога, типа кітайскага цмока стылі, я не ўпэўнены, там крылаў не бачыў. І яна гаварыла пра тое, што яна з'яўляецца маці таго, што ёсць паўсюль, але Эйприл з'яўляецца маці таго, што можа быць у будучыні. Вось гэта, там яна даволі загадкава гаварыла, не вельмі мела шмат сэнсу. Эта жанчына зашмат размаўляе. Так, прастраліце яе. No, I'm not that hungry. Did you eat anything at all today? I don't think so. I just don't have any appetite. You really should eat something, April. Today's special is tortellini, so think about it. I'll be hanging out there for a while. I'll Добре, think вось яны ў about кафе і it. See збіраюцца. you later. Sure, bye. Who's there? Якого хера? Okay, that was not a dream, I think. Вітаю, хуткі, вітаю рейдераў. У нас што адбываецца? Мы гуляем у гісторыю адвенчуру 99-го года. Вітаю для сябе. Гісторыя 99-го года, The Longest Journey, найдаўжэйшае падарожжа. Гэта гісторыя жанчыны, дзяўчыны, ёй 18 гадоў, якая можа падарожнічаць паміж сусветамі. Яна толькі не зусім пра гэта яшчэ да канца ведае. І бачыць розныя рэчы дзіўныя. О, Nice hair color. Добра. А можам мы нешта забраць ужо, калі тут чалавек сышоў, не? It's Не можам. empty. Ну, добра, пайшлі ў кафе. Голодныя глюкі. Прыкладна так. Ідзем зараз у кафе. Намі яшчэ Картез хацеў сустрэцца, дзе дзеці уяўляюць свае мары. Што бы гэта ні было.
У ложку? Ага. А даляра хопіць на кафе? Нам у кафе павінны заплаціць грошай. Мне падаецца, гэта працуе толькі з-за гэтага. О, Man, скейтары. those guys are in trouble. Don't they know that skateboarding is strictly prohibited in Newport? Скейтбординг забаронены у Ньюпорце. Добра. О, ён... Пачакайце-ка, яны скейтары, і у яго просто ствол у гэтага кіберга альбо у каго. Зараз... Зарэальна, у яго ствол. Жесть. Вось вам скейтары, это супербанда опасная. It amazes me why backpackers flock to Newport. You'd think they'd have the good sense to stick to India, Australia, and the near-Earth colonies. I think people should have the good sense to do that kind of stuff behind closed doors. At least as long as I don't have a boyfriend. Може там і забаронены, ну може яны радикалізаваліся, тому што ім забаранілі катацца. Цукерочки. I'm sure Stan won't notice if I dig gently into his supply. He's got crates of these in the back. Давай. Оп. Цукерочка. Так, Чарлі. Давайте поразмовляємо з Чарлі. Hi, Charlie. April, nice to see you, girl. You know, I came to wake you this morning, but you'd already left. Early bird catches the worm. No, early bird finishes the damn painting on time. Have you Ти seen бачив Cortez Кортеза? around? As a matter of fact, I have. And he was asking for you. Чого-нибудь крипового не говорив, ні? He asked about me? Yeah, where you were. He had a message for you. I told him to give it to Emma, that she would be more likely to bump into you. Так, ми вже I бачили. got Ему. it, but I have no idea what it means. Cortez can be a little strange. Do you know where Видиш, he куди was він going? пішов? No, but he seemed interested in that poster next to the jukebox. They put it up earlier today. Угу, мені кіновий постер з'явився. What poster did you say he was interested in? І він зацікавився їм, потім The one right пішов. next to the jukebox. Окей, поглядим. Do you have any idea where kids would be able to, visualize their dreams? Maybe in therapy. I Терапія? don't Що? think that's it, Charlie. Then I don't know. Thanks. Anytime, April. Добре, ідем. А, ще ёсць. Чому кафе зачинилося Why раніше? was the cafe closed earlier? You know, some problem with the pipes. Stan, he gets real worked up. He is seriously pissed, girl. Keeps yelling at the plumber to fix it, or Stan will fix him. And the poor man is trying to work, but Stan doesn't quit. The plumber finds the problem eventually, but not until he's waist-high in canal water down in the basement. Ooh, gross. There were problems with the plumbing back at the house, too. No hot water. I noticed. Girl, that was one cold shower. There are always problems with the pipes here in Venice. They're too old. Праблемы з трубамі ў Венецыі, яны вельмі старыя. І ўвесь гэты раён, ён раней быў індустрыяльным, і нешта вось змянілася, нешта зламала. Ну, у пэўны момант іх перабудавалі, каб людзі маглі жыць. І гэта ў цэнтры, мы атрымліваецца невялічкі такі кавалак у цэнтры велічэзнага мегаполіса. How's Як work праца? going today? Aside from the trouble with the Мы калі што ў plumbing, будучыні everything's далёкай. been peaceful. Emma's here with Marcus and Isabel. Other than that, I mean, it's been a quiet morning. Everyone must be home out of the sun, yeah? Or on holiday? Perfect time for it, too. The city's just boiling in July, and it gets even hotter in August. You should have stayed out in the country until the autumn, girl. It's cooler out there, yeah? Yeah, the summers were cooler back home. I remember my home. It got so hot sometimes.
My father worked as a volunteer fireman, and sometimes he'd borrow the old truck from the garage. He'd fill it with spring water from the river up in the hills, and then he would hose me and my sisters down with ice-cold water. We'd laugh and scream and run around, and the funny thing is, his eyes light up, and he'd be so proud of himself. He could be so good, and he could be so bad. On those days, I loved him so much. They were the good days. Так, можемо його яшчэ паспытаць рознага. Ты грошы можаш мне You doing аддаць? anything special tonight? Яго няма такого Working. сказу. I should really be at rehearsal, but I need the money. I'm going home for a week before school starts in September. Right, you told me. Well, that's great. It's been years since your last trip home, right? Yeah, right. You remember well, girl. 4 years. My father and I, well, we haven't been on good terms since I left. I know how that feels. Isn't it such a cliche, though? I don't look forward to seeing him again, but it will be nice to be back with the rest of the family, especially my sisters, you know, and my mom. Mind if I ask Може you a яшчэ few questions, пытанне? Charlie? Може даш мне грошей? Why would I mind, girl? Што ты What's думаеш your о take on Кортезе? Cortez? Why do you want to talk about Cortez? I don't know him that well. He's been around for as long as I can remember, but I really never talked to the man. Do you think he's as crazy as some people say? No, he's not crazy. Just a little eccentric. Невероятно. He Ну doesn't добре. give a donkey's ass what people think or say about him. And that's cool. I don't know. I have a feeling there's a lot more to Cortez than what Яны he шмат wants us to размаўляюць, я believe. скажу. Это вельмі неблага, That man таму has што had у an гульні eventful павольны life, тэмп I'm такі, sure. ну, і другая частка таксама прыкладна у яе ёсць такое, што па тыпу ідуць проста размовы час ад часу. Вось, і гэта неблага. Адзінае, што, на жаль, я не буду паспяваць, я ўжо паспрабаваў, я не паспяваю гэта перакладаць. Вось, я магу толькі асноўны сэнс перадаваць. Але яго звычайна на па тыпу 10 рэплік не тое, каб шмат такого галоўнага. Я спрабую у яго даведацца трошки больш пра Кортеза. Насамрэч я ў яго грошы хачу забраць, якія мне павінны за працу ў кафе. Але яшчэ і тое, што ён ведае пра Кортеза, таму што ён жадае з намі сустрэцца. Кортез трошки дзіўны мужик. What was it about me that made you want to be my friend, Charlie? Everything, girl. You're a sweet peach. No, it's true. I liked you from the very beginning. When you first came into the cafe with a suitcase in each hand, lost and bewildered. God, thanks for reminding me. I was such a country bumpkin. No, everyone who comes to Venice looks like that, girl. This is the village of the damned, don't you know? Так, што наконт Чарлі? Падабаецца, што не цане. Thanks, Давайте Charlie. копіць ужо пытанне да яго. I have to get going, Charlie. Take care, all right? Мы уже зразумелі, хто Remember, такі you're Чарлі. supposed to get paid today. Stan's not gonna remember unless you bug him about it. Стану трэба сказаць наконт грошай. Хто з вас Стэн? Вось ты Стэн і ёсць постер нейкі. Давайте у Стэна грошыкаў спытаем. Спачатку. What you doing here? Грошы дай. You ain't working this afternoon, are you? I don't want my employees work 24 hours a day. Go, get sleep. But I'm just... Damn, woman, do I have to babysit you? It's nice to see you too, Stanley. No, I'm not working today. I just came by to... Oh, don't ever say those 2 words when I'm around. I don't think my ulcer can take it. Дай грошай. You? And nice? That's funny. No, working and not. Don't use those 2 words in the same sentence. Damn, I get creeps even when I say them. Дай I'd грошай. like to get paid.
Damn woman, don't you know I got a migraine already? Paid? God damn it. Why'd they have to make that word sound so obscene? Listen, why don't you leave old Stan alone, huh? You make me feel a whole hell of a lot better. Choo, be good, little girl, hmm? Стенлі, I'd still like to get paid, though. дай грошей. Mighty man, our woman. You really know how to rub it in. God damn it. Yeah, all right. Got your timesheet? Він питає, чи є у нас по типу наш розпорядок часу. Ну, по типу, як ми працювали. Мені подається, ні. Yes? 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 Let's see it. God damn, you think I'm gonna take your word for a woman? А де я його візьму? Ти шмурив? Ти просто повинен мені грошей. Стенлі, Чарлі, як тебе там? Hi, Charlie. Слухай, де What's мені up, мій April? таймшит знайти? I'll see you Добре. later, Charlie. Де його Later. можу взяти? Він же не в хаті, ніде. That's my good friend Charlie. У майстерні може? Може бути. Давайте тільки поглянемо уже на постер і остатнє тут глянемо. It took some convincing, but Stan finally agreed to put the jukebox on free play. I'll just choose a track at random. That's Who's that? my, well, Emma's friend, really, Marcus. Что с музыкой? Я что, взломал? Давай что-нибудь еще. Так, я постер бачу. Я просто музыку ожидаю поставить. Окей, некая дивная. Ну, почти. Roma Gallery presents Growing Pains, an exhibition by and for kids and teenagers. Угу. Could this be what Cortez was talking about? Where kids visualize their dreams? I think this may be it. Where's the Roma Gallery located? Галерея Рома. Там діти роблять малюнки свої. It's a poster ad for an exhibition called Growing Pains at the Roma Gallery. Добре. Тобто ми віддаємо прикладно туди, хоча ще прийдеться пасти. Settle Yeah, this you one got for them, us, Butter. April. When did Roingdale release Sidetracked? 04, right after the Morning Star exile, those sons of bitches. With blood on their boots. Yeah. Told you so, Marcus. You said 03. I was closer than you. 07, and you call yourself a fan. I don't. Did you speak with Zach today? Why? He was upset. Called you a stuck-up bitch. He what? You gotta be kidding me. I wasn't even that rude to him. He thinks so. So that even if you came crawling to his door, he wouldn't give you the time of day. Said you called him an asshole. Oh, God. I really don't know when to shut my mouth, do I? Who cares? It's Zach. He hates you, so what? No great loss. That's true. So what else is going on? What are you doing this afternoon? Що я роблю сьогодні? Междометности Кортеза. Actually, I came by to see if I could find Cortez. What's with you and this guy? You'd rather spend time with him than us? I have to find out what the message means. Don't look at me. I don't know anything except what I already told you. Ask Charlie. He spoke with Cortez earlier. Так, дівчат, Чарлі вже розмовляв. What are you doing? Staying here. What else? I'm meeting a friend later, but that's not until 9. We're waiting for Isabel and then we're gonna eat. But I guess you're not hungry. No. Так, Figures. слухайте, I don't know why you сябри, even bother asking. давайте... Яким сябром ти строкаєшся Friend потім? you're meeting later. Мені би Don't хто tell сказав, де me мій it's таймшит that guy знайти. you were out with last night. Are you gonna tell me I shouldn't get involved with men like him? No, of course not. I'm not your...
Don't need me to tell you that, Emma. Well, I wish you would, because you're right. I shouldn't, he's a bastard. But he's so cute and charming and, you know, very good in bed. I just can't help myself. But he's not a keeper, don't worry about that. It's just this thing, just a fling. Mind if I ask you some questions, Emma? І можна задати такого. Like I don't tell you everything that's going on anyway? Of course you can ask me questions. Like, duh. Що ти думаєш о Кортезі? Ну, ми вже прикладно розуміємо, він місцевий вар'ят. Так. Наконт скульптури. Ми бачили, яке скульптура нешта перетворається в нейку дивну Did you херню. finish your sculpture for the exhibit? Pretty much. I'm happy with it, and I know that if I go back and keep working on it, I'll just kill it. So I think I'll leave it alone. You? You know what? Don't ask. I'm praying it'll finish itself one of these days. Sure. Could happen. Ми таку It не could so перерозмовляємо happen. тему. But I wouldn't count on Калі it. пошансує, але хутчэй за ўсё шансаў у нас I'll have it няма ready in ніякіх. time. Але я скажу, яны тут усе Yes, даволі you шмат will, or I'll kick размаўляюць. your ass so hard that you'll... Okay, I got it. Thanks for the inspiration. Я разумею, што у іх хутчэй за ўсё няма было бюджэтаў, каб рабіць нейкія экспазіцыі, ну, па-іншаму, таму што размовы, ну, аўдыо, дарожка ўсё яшчэ танней, чым рабіць нейкія 3D-мадэлі і нешта маляваць, так? Thanks, Вось, Emma. таму такое. Thanks for what? For talking to you? Girlfriend, what the hell is the matter with you? Snap out of it. I Для gotta іх run. трошки, ну, для экспазіцыі, See you для around, таго, stranger. каб зразумець, які адносяцца сваім персонажам, і гэта цудоўна. Ну, па тыпу, гэта паказвае, што яны літаральна ведаюць адзін аднаго, яны бавяць час разам, ёсць аб чым паразмаўляць, і што, ну, даведацца, косвенна даведацца пра інфармацыю нейкую нам. Гэта неблага. Адзінае, што гульня мне дапамагае адказаць на пытанне, дзе мой, ну, як прасоўвацца наперад. То бок, напрыклад, зараз мне патрэбны грошы. Мне патрэбна ў галерэі Рома, і да якой мне, каб дабрацца, мне патрэбна метро. Правильно? Таму ідзем у акадэмію. Можа, там ёсць наша, ну, наша інфармацыя о нашай смене. Яна дакладна не ў хаце. Гэта я дакладна магу сказаць. Ну і класіка гэтых самых квестаў старых. Ні халеры табе не дапамогуць. Нічога, у тебя просто здагадайся. Добра, што тут не такія абсурдныя ўзаемадзеянні. То бок, ну, гульня не падказвае, куды мне ісці і што рабіць. Але і ў той жа момант няма абсурду па тыпу. Не, ёсць трошкі, там, напрыклад, гэта персонак, які ваткнуў каб спалучыць два дрота. Гэта вось трошкі на ўзроўні абсурда. Так, ну, я не бачу нічога падобнага. Скетчы нашы, кніжкі, больш нічога не бачу. I can only think of two things more depressing than a blank canvas. Death and taxes. I'm way past finger painting. Можем далей памаляваць? Цікава. Nah, I've done enough It's Emma's contribution to the exhibition. I have no idea what it is, and neither, apparently, does she. But it looks absolutely beautiful. I'll just leave my brush and easel here before I go. Добра, свой рыштунак для малявання мы з сабой не заберем. Добра. Ну, тады я не бачу. Я не ведаю, дзе гэты таймшыт можа быць. Ён проста можа быць захаваны за яшчэ нейкім зусім іншым дзеяннем. Ну, па тыпу, спачатку зрабі вось гэта, і толькі потым табе твой таймшыт нехта падкажа такой: "О, слухай, я тут твой таймшыт знайшоў". This guy's... Падаем да метро, бо лакацыя змянілася, я так разумею, усе. З таго, што час прайшоў. Можа, мы кагосьці яшчэ сустрэнем па дарозе. Добра. Ну, змяніліся, але... Нам гэта зараз нічого не дае. Пайшлі дадому тады. Можа, там нешта
з'явилася новая. Скейтери, блін, опасні со зброї. Яшчэ варыянт ёсць, можа я нешта магу натыкаць зараз ужо, вось тут. У мяне ж 2 новых прадмета. Можа паспрабаваць з імі штосьці зрабіць. Опа, можна з'есці. Цукерачку. Oh, God, it's awful. It tastes Ага, like не mouthwash. вельмі прыемная. Яна выплюнула гэта ліпучая. Окей. I'm not particularly hungry. Цікава. Што з ёй магу зрабіць? Давайте, ну давай, гуня. Бярэм. І прыляпляем сюды, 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 сюды. Не лепіцца. У нас ёсць ежа. Просто, ну, як... не тая ежа, якую бы нам бы хацелася. Я магу гэта прылепіць куды-небудзь на маіх прадметаў, не? Не магу. Цукерачкі такія сабе апануліся. У выніку. Ну, хутчэй за ўсё, тут нічога я не атрымаю. Я ўжо, мне падаецца, на максімуме таго, што я мог зрабіць. Так, Эмма кудысьці сышла. Ну, Чарлі зараз... А, не, пачакайце-ка. Чарлі гэта якраз такі, ён зараз у кафе. Nobody home. Окей. Пум, а дзе наш гэты таймшыт там можа быць? Акрамя як хаты, мне нічога не прыходзіць у галаву. Можа, я ў кафе нешта не даглядзеў. Можа, там ёсць па тыпу... Просто я не ўпэўнены, што такое таймшыт. Ну, до конца. Тыпу распарадак дня, ну, па тыпу час і адпрацоўкі. Можа, у Чарлі яго трэба спытаць. Даволі відавочна было б проста спытаць у Чарлі. Ось. Альбо як дагэтуль я не заўважыў у кафе яшчэ нейкую кропку ўзаемадзеяння, дзе я магу падысці куды-небудзь яшчэ. На жаль, экран не вельмі добра паказваюць, куды ты можаш хадзіць, а дзе не. Marcus. Окей, Маркус. Добра. Атрымліваецца толькі Чарлі ўзаемадзейнічаць. Чарлі, падкажы. Hi, Charlie. What's up, April? Ты ведаеш, дзе я магу знайсці Do you Рома have any Галлері? idea where I can find the Roma Gallery? Roma Gallery? I seem to remember the name from somewhere, but no, sorry. They have a poster next to the jukebox advertising an exhibit. Oh, yeah, that's right. I remember they put up that poster. The address must be written down somewhere, yeah? Did you check? Any idea where the Roma Gallery is? Well, I'd check the poster if I were you. The address has got to be written somewhere. Тобок там я просто десь на постері I'll адрес see не you later, заложив. Charlie. Later. Чарлі мяне накіроўваць, паглядзі, ну, дзе знаходзіцца Рома Галлері. Паглядзі, калі ласка, на постері. Дзе ён? А ось і квіток. I never say no to a complimentary ticket. Добра. It's a poster ad. It's a poster ad for an exhibition called Growing Pains at the Roma Gallery. It's the address. The gallery is located near the Watertown Bridge. It's all the way over in West Venice, if I remember correctly. I'm gonna have to catch the metro line. Зараз subway вона to get робить there. основу на контакт, що їй потрібно метро. Roma Gallery. It's a complimentary pass to the Growing Pains exhibition at the Roma Gallery. Добра. А що ми можемо ще I only переглядати have a таким few чином? bucks left on my card. Добре. Gotta remember, it's a pushpin. Добре. It's a rubber glove, but it's pretty useless with that big hole in it. Assorted candy. Colorful, no doubt also extremely toxic. It's a sticky, half-eaten piece of candy.
Ну, It's a добре. matchbook from the Fringe Cafe. It's a leaf of organic plastic. It grows, it converts carbon dioxide into oxygen, but it doesn't need water or sun. No nourishment of any kind, actually. У іх є Convenient, технологія disturbing. органічного пластику. Ён расце, ён робіць фотосінтэз, але йому не патрэбна ніякая вода. Йому не патрэбна нічога, ён просто расце і просто існуе. Але, ну, даволі крутая тэхналогія, але даволі пужаючая. Ого! Constable Guybrush is a strange hybrid between man, ape, and musician. In addition to being an officer of the law, of course. Окей. Я навіть не пам'ятаю, де я його подобрав. Hey, you! Yeah, you! Hands up! Spread your legs! And do the monkey! Mildly amusing, but irritating as hell. I'll shut him up now. Окей, я зрозумів. Голосно неприємна реч, але... Я з якого нічого не можу отримати ще, ні? Ні, отримується, ні. It's a picture of Charlie, Emma, and me in Florence Park. Marcus took it about a month ago before it got real hot. It's a matchbook from the Fringe Cafe. Гэта не адказвае на пытанне, дзе мой таймшит. Стэнды. Дзе мой Yeah, таймшит? what do you want now? I thought you'd be ecstatic to have people work 24-hour shifts. Oh, don't get me wrong, sweetheart. There's nothing I'd want more, but you see, for some weird reason, it is illegal to make people work that long. What a downer. Yeah, I'd make you guys work triple shifts if I could. Nah, I don't think you would. I think you're a real angel at heart, Stanley. You're just afraid people will find out. Yeah, I'm a real goddamn sweetheart. Go on, take advantage of my kindness while I'm still out of my head. Listen, about my pay. Lord Almighty, everybody wants money from old Stan. But who signs his paychecks? No goddamn body, that's who. You run the place, Stan. We're employees, remember? You're our employer. You're supposed to pay us a salary. Goddamn labor lords. All right, you got your timesheet, honey? Nie, u mnie nie ma. No, I don't. Oh, big goddamn surprise. Feel like getting it and then coming back? Or better yet, don't come back. Stay away, do my migraine well. Ну, капец, гульня. Ну а что, а где я добуду тебе таймшит где-то? О, там можно хлеб забрать. Ну, хоть голодными не будем. Глядите, хлеб. I'm not particularly hungry. Значит, ты не голодная. Куда можно пихнуть хлеб? Это важно. Я же знаю, куда можно пихнуть хлеб. Добро, никуда не игра. И что мне робить? It's a loaf of freshly baked bread from the cafe. Ну что, глядим знову подказки, тому що у мене немає ідеї знову. Так, на гэтым моманце ў праходжанні ўжо ў чалавека ёсць гэтай таймшит. Які момент мы яе атрымліваем? Ого, ё-моё. Не поверите.
у хаті. У самому на самому першому екрані у гульні. Мені подавалося, я там усе проклікав. Побігли туди. Старые квесты, а? Ух. Зламайся. І чим більше екранів, тим складаній. Добре, коли ти один на піксель хантиш. Карацей, у хаті, там я навіть гэты дзённік крана ўжо. То бок там є дзённік, які тебе підбираєш, і його треба підібрати було. Я так розумію. Я ж такой, я вельмі хутенькая по типу таймшит, ого, потом дзённік нешта зрабіць і ў гэтым пакоі, і ўсё, я зразумеў, пра што гаворка. Вось гэты дзённік, аўдыё-дзённік. Што я з ім магу зрабіць? No, that's just too weird. My on-again, off-again diary. We've had a turbulent relationship. Яго можна her and I. забраць з сабою. Я яго не забраў. Зараз мы яго аглядаем, я так разумею, вось ён таймшит мой. There's a Мать loose sheet яго. of paper in here. Hey, it's my timesheet from the cafe. I completely forgot I put it in here. А мне адкуль I было found ведаць, it што 'cause ты it яго broke. сюды паклала? I've been keeping a diary intermittently since I was 5 years old. Not the same one, of course. I started this one, Добра, у нас зараз ёсць дзённік і наш таймшит. Holy shit. Наш дзённік нельга нікуды прыкласці карысна да ўсіх нашых прадметаў, не? Ну, добра. Так-то, калі б я ведаў, ну, я з гэтым дзённікам узаемадзейнічаў, калі толькі мы прыйшлі. Ну, па тыпу, просто там падняліся з раніцы. Ось. І я просто яго паглядзеў, яна пагаварыла з ім, і я падумаў, што гэта аўдыё-дзённік, таму што яна такая, а глядзеце, яна пачала размаўляць, быццам бы ён аўдыё такой. Dear Diary, вось гэта ўсё. Я не здагадаўся, што яго патрэбна падняць. Я тады яшчэ з гэтым самым з кіраваннем не вельмі разабраўся. Брутальная гульня. Чарлі, у мяне ёсць мой таймшит, і ты мне нічога не зробіш. Давай грошыкі. Не Чарлі, вы бачыце, пераблытаў. Чарлі ні ў чым не павінна. Стэнлі. Стэнлі? Таймшит. here you are, my timesheet. Don't say that word too loud, sweetheart. You're killing me. Let's see. What? Huh? No. Did I sign these? Давай What гроші. I'm thinking? Стэнлі, давай гроші. So? At least it doesn't look like it's been forged. Thanks. Thanks? Where's my money? Oh, you ain't getting it now. Next week. На наступному тижню? I write down this amount in my ledger. Don't you worry your head from it. Ён отшмурив? I need the money now, Stanley. Давай грошики. Yeah, we all need money now. That ain't gonna happen. Next week, I tell you. Сутенер некий, мы згодны. Next week? Promise? Sure, I promise. Next week. If that falls through the week after. But you'll get it sooner or later. Ранее чи позднее, ты мне гроши повинен. Get that. I quit. You're quitting? You can't quit. You work for me. Nobody quits this job, honey. I can quit. And I'm quitting. I quit. Damn, woman. You know how hard it is to find people to take a crappy job like this one? I need you. Just as much as you need the money? All right. Jesus, I give you your damn money. What was it, $50? $375, Stanley. Cash. Oh, sure, cash. 300. But
you sure? I pay you guys way too much. Alright, give me your receipts. Нарешті, ми отримали на свої грошики. Є, ми багато. $375 нам був повинен. Just, I mean it. You free tonight? Wanna pull a shift? Sandra, she out sick and I need a replacement pronto. How about it? Yeah, Так, давай. I need the money. Нехай. Great, hon. I'll see you here later. Don't forget. Хреновая жена з працем. Так, добре. У нас є грошики, ми можемо їхати у метро. Ми ведаємо вже навіть адрес. Тому застається тільки справа за малим. Скейтеры, пожалуйста, не застрелите никого. Так, давай моє метро. Наступний припинок, яке на Рома Геллері. I'll get a weekly pass, just in case. Оп, запустилося. Оплачиваем. Добре, просканував. У їх... $15 subtracted from cash card. You are now free to travel on all Metroline subways for exactly 1 week. And remember, genetic forgery is a federal crime. Keep your genes clean. Have a nice day. У їх є навіть така штука, як подробка генов. Ну, по типу, як на метро кататися безплатно. Ну все, пропустили нас, генные эти. Что я повинен робити? Давай. Не веду докладно, куди мені то садиться-то потрібно, но хочу все сюди. The screen really is ubiquitous. О, окей. Цікаво, я тобі можу просто походити по метро і обрати собі станцію ось на этой мапі. На этой мапі можу поглядіти, куди мені приїхати у виніку. Yeah, well, that is pretty rad, isn't it? Приколдес. Коли переключаєш, ще зміняється, хто сидить. Прикольне метро, мені подобається цей екран. Да, вельми крутой для 99-го года. Кайфує. Це приємно. Добре, ось гэты, мосток. Poor guy's drugged out on Amethyn. They say the first motor function to suffer is always rhythm. О, його Big бомбокс є. sound from such a small box. Добре, нам у гэты бок. Я так розумію. Так, мені ж у гэты бок. Гульня. Альбо у гэты бок. Угу, сюди. Это ось гэтая галерея, куди мені потрібно? Сэр? I'll just leave my ticket here then, shall I? Yes. Yes, I guess I'll do that. Slow day, I get. It's a pointy-edged... It's a Go on. short, nude creature with a snout. Very inspiring. Дівосне, розне. Малюнки. А ось і Кортес. Вітаю, Кортес.
About time you showed up. About time? I spent more than... Mira, this painting. Right here. Look. Что не Why? так? Just look at it. Человек культуры, так? Ну, давай, поглядим. It's nice work. It's very nice. But there's more to it than nice. Keep looking. Who's the artist? A boy named Warren Hughes. Not so Хлопчик long по имени ago, Уоррен I knew Хьюз. him and his family quite well. But he does not paint Але anymore. он больше не малює. What am I looking for? What do you see? Що я бачу? Я бачу нейкага хлопчика, якога напалову быццам бы, ну, яно быццам яго прычоха пераходзіць у іншага чалавека. I see an oil painting of two humans locked in an embrace. That's all you see? But there's so much more. Look. Look. Ці гэта дзяўчына магчыма? I see art. Art, yes. And beyond that. Beyond art. Тэхніка? Technique? Technique is what enables an artist to create art. Beyond technique, beyond artistry, what else is there? Ілюзія? Illusion. Skill and imagination allow the artist to create an illusion, but that is only skin deep. Beneath the illusion, what else is there? Truth? Правда? Truth. Так, правда. Exactly. Глибокая A правда. deeper truth. Гэта малюнак. This painting, Конкретно ён. this particular work of art, Говорить о глибокій speaks a правді. deeper truth. В якої є душа. It has a soul. How can a painting have a soul? Як у малюнка може бути It душа. has a soul because it has an identity. Його є душа, тому It що has його a heart. identity по The такому memory of this painting will survive beyond this moment. Блін, It не will linger співаю. in your mind, become part of the tapestry of your subconscious. It has made a lasting impression on you. And you're not quite sure why. It's just a painting by some Это kid. ўсё It's яшчэ not as малюнак if it's a некага Picasso or дзіця. Monet. Це не Now Пікассо і you're Моне. arguing technique. Знову Not ти every painting розмовляєш by о Van техніці. Gogh or Michelangelo is real art either. Не кожны Although малюнак they all Ван Гога demonstrate або great Мікеланджело technique з'яўляецца and сапраўдным craftsmanship. мастацтвом. Але ў іх And the вельмі scribbled крутая drawings of a тэхніка. 5-year-old child are rarely technically impressive, but they may still have a soul. They may Яны still могуць быць не be настолькі тэхнічна real art. добрыя, So але you're ў іх усё saying яшчэ real душа. art is not defined by the skill of the artist? Да Then вот what я is просто- art? блин, я не If just поспеваю. anybody can create something more real than artists who spent their entire lives developing their skills? Art is still the work of artists, and skill, craftsmanship, technique, those things are critical to the success of an artist's work. Я потім розповіду, у чому But його alone, основна думка. Я просто не Those поспіваю. things are merely pretense. For something to be real, to be truthful, the artist must transfer, shift part of him or herself into the work to transcend the illusion and reach for the truth of art. And what is the truth of art? Who knows? I've been asking myself that question for years. Excuse me? You don't even know? And what's all this about all the questions and lectures on truth and illusion? For that matter, why did you ask me to come down here in the first place? Because Actually, you didn't even ask me to come down. I spent my entire afternoon traveling all over Venice, deciphering a cryptic message, spending money I don't have on a subway ticket, only to have to stand here and listen to... you saw something this afternoon. A waking dream, and you can't explain it. That's why you are here, isn't it? У яго было разважанне на тэму таго, што з'яўляецца праўдай мастацтва. Яго ідэя ў тым, што і галоўная гераіня не зусім згодная, бо яна сама мастачка, так? Ён гаворыць, што сапраўдная праўда мастацтва ў тым, калі мастак кладзе частку сябе ў малюнак. І пытанне не толькі ў тэхнікі, то бок нават малы хлопчык можа намаляваць
тое, што з'яўляецца праўдзівым сапраўдным мастацтвам. Пры гэтым не ўсе малюнкі, напрыклад, Ван Гога альбо Мікеланджела будуць сапраўдным мастацтвам таксама, таму што не ва ўсе было ўкладзена вось гэтая частка вось душы, скажем так, што дае ёй жыццё самастойнае. Гэта разважанне, і гэта раззлавала даволі Эйпрыл, таму што, камон. Ось, гэта, для яе гэта канфлікт, таму што гэта, ён прыніжае працу мастака тады. Ось, па тыпу, неважна, наколькі ён там працаваў над гэтым сваё жыццё. Дзякуй вялікі, 1000 адправляецца на Пентамент. І далей разгортваецца ідэя аб тым, што, яна такая, слухай, я ўвогуле сюды прыпёрлася, ты траціла грошы на білеты, на квіток, на які ў мяне, на метро, на які ў мяне грошай няма насамрэч. Вось, і страціла вельмі вялікую купу часу. Што ты, ад мяне жадаеш? Ты яшчэ і прывёў мяне сюды і зараз вось гэту ўсю херню несеш. Ён такі, ты сёння бачыла абудзіўшыся сон, абудзіўшыюся мару. І гэта мы бачылі па тыпу скульптуру ажыўшую. Вось, якая стала рэальнасцю. І гэта цябе бянтэжыць, і таму ты тут. Ён нейтральна, ён ведае, што з намі адбываецца, проста ён вельмі загадкавы. Yeah? Good. And I'll do my best to explain everything. Just be patient. My point about art and truth is this, April. Some things look real, but are not. Я хочу сказать такое. Некоторые рэчы выглядаюць рэальнымі, але насамрэч не. Consequence at all, but are in fact invaluable. І падаецца, што некаторых рэчаў не мае ніякага сэнсу, але яны і бясцэнныя. There is both truth and illusion in dreams. У марах ёсць праўда і ілюзія. І праблема ў тым, каб іх ёсць і то, і другое. І ёсць пытанне толькі ў тым, каб адрозніць адно ад другога. And that you need help in sorting the truth from the illusions. My help. Well, that figures. Good. I was hoping you'd understand. No, actually, I didn't understand a single word. You talk about art and truth and dreams and illusions, and I still don't understand what it all has to do with me. There are things happening, yes, and I came here because I thought maybe you're crazy enough to believe me, to help me. I don't know, sort through the debris and come up with the plausible explanation. But no, you tell me my dreams might be true, that I need your help, and that there are things afoot. I mean, who says afoot? I've never heard anybody use the word before. There are things afoot. Está bien. I understand your reluctance to believe me, señorita. But I cannot convince you here, now. Meet me tomorrow. What? Meet me tomorrow, and I will tell you everything. Not again, no way. But you will. Because you are compelled to do so by your own curiosity. Because you are drawn to mystery. And because despite your skepticism, you believe I have the answer to all your questions, yes? No. No, I don't care. I just want to have a normal life. No nightmares, no visions, no strangers telling me that things are afoot. Comprende, amigo? Ay, Dios mío. Is that the time? I've got to run, señorita Ryan. I'll see you tomorrow, then. I said... Goodbye. Вельмі дзіўны чел. Ён, карацей, сказаў у выніку, што, Эйприл ўсё больш і больш злавалася, і ён у выніку такой, слухай, давай паразмаўляем об гэтым заўтра. Я такая, што у сэнсе? Заўтра. Давай-ка ўсё выкладвай зараз. І ён такі, слухай, тады патрэбна... Эйприл прыйшла за адказамі, яна не атрымала ніякіх адказаў. То стала яшчэ больш складана, і ёй, яна думае, што і галаву марочыць. Але, мне падаецца, ён набраў гэтую тактыку, каб даць ёй проста яшчэ адну мару, яшчэ адну ноч. There's absolutely nothing out there. Nothing. Oh, there's a city, an entire world. Я магу сам малюнак разглядзець? Добра, пайшлі. There's absolutely... Едзем тады да хаты, я не ведаю, тут плану у нас ніякага не было.
What? I got something on my face? Is my hair okay? What are you looking at? Едем до хаты. Я так розумію, що мені до хати. Інших варіантів я не вельми бачу. Тому що завтра так завтра. Пойти поспать, зустрітися з ним знову, може помалювати. Коли зараз у хаті нічого не відбудеться, то ми поїдемо до Чарлі і спитаємо його. Ще є такий варіант. Давайте я паузу поставлю. О, я заховаться, я ще ні разу не заховувався в гульні. Я забывся, це стара гульня, ви що? Я зараз би зробив що-небудь і прийшлось би усе ввогуле спочатку починати. Так, добре, ми зараз можемо пересовуватися. Дайте мені літерально хвилинку, а зараз до вас вертаюся. Я тут. У нас есть яшчэ предметов, может зламаем нахрен эту. Тут нікого нема, правильно? Ну, добре, ладно, потім зламаємо її. Зрозуміємо як. Іона, давай-ка, у мене для тебе є питання. Ти ведаєш що-небудь про Кортеза? Have you been sitting here all day? Pretty much, darling. I feel like a vegetable. How was your day then? It's been a weird day. Вельми дивний день. How so? Well, you know how some mornings you wake up, but you're not sure if you're really awake or if you're still just dreaming? I feel like that every morning, darling. A pot of black coffee cures that in a flash. That's how I've been feeling all day. Like I said, it's been a weird day. How's yours? Exceedingly ordinary. Almost depressingly so. I poked my head out of the door once for about a second, but thought better of it. Їх так само вельми горячо. What are you watching? Nothing special. We were thinking about watching a movie later, though. Yeah, which one? They have quite a few new releases out. Did you ever see Victory Hotel? No. Is it good? That's what they say. So we might catch that one. Can I ask you a few questions? Why, certainly, darling. About what? Ти думаєш на кон Кортеза? Ну, все знайоме питання. Давайте спитаємо на кон Кортеза. What do you think of Cortez? I'm not sure what you mean, darling. Do you think he's a little creepy? Oh, he's harmless. That old hippie's been drugged up for 50 years, and he's not likely to come down anytime soon. Mickey likes him. Ну гэта старый хиппи ўжо ад 50 What гадоў can I на do? He just sits наркотыках. outside the Яму building, ўсё ў парадку. smoking or reading a book. He doesn't harm anyone.
How long has he been around? Oh, I don't know. A year, maybe? He just showed up one day, and he hasn't left since. He never leaves his spot? He sleeps and eats, obviously. And sometimes he goes to some revival cinema uptown. Says that second to reading, old movies are his greatest passion. What Что else мы can jeszcze you tell можешь me about рассказать об им? Cortez? One word I wouldn't use to describe him is lucid. He's always on about some bollocks idea, and you'd never know from listening to him that he's got any sense at all. People say he's quite sharp, though, quite intelligent, well-read, multilingual, and he's travelled all over the world, apparently, but still completely bonkers, if you ask me. Ну, добре. Thanks Для for їх your він help, просто некий Fiona. дивний хіпі. You're Добре. welcome, darling. I'll see you later, yeah? All right, darling. Ну, я так розумію, що ми можемо просто поїсти і поспати, правильно? Ложек? I don't need to Прилавка? make my bed. It's been too hot to sleep with a cover. Угу. It's been too hot to sleep with a cover. Ты только не ожидаешь у ложек и стен. I don't need to make my bed. That fan is supposed to keep the room nice and cool in the summer. Sure. Yeah. It's at least. Блін, добре. Тады. Гульня мне нічого не підказує, по типу, що робити. Ідем тады до Чарлі. Кафе. Може, яно мені нешта падкажа. Яшчэ ёсць варыянт пайсці і памаляваць. Ну, яна вось на сёння ўжо скончыла, таму я не думаю, што яна будзе маляваць яшчэ што-небудзь. Чарлі, скажи что-нибудь. Hi, Charlie. What's up, April? Can I ask you a few more questions, Чи Charlie? за все знову ж нічого сюжетного, корисного? Anything else that comes to mind No, about con Cortez. Cortez? What else? I don't know what to tell you, girl. When he's not talking about books, he talks about old movies. He loves the classics, calls them Знову ж real про art. сапраўднае мастацтво. Про кнігі і старыя фільмы. Thanks, Добре. Charlie. Нічого сюжетного. I'll see you later, Charlie. Later. У Нікстриму ми вирятували яйки, катались на метро. Так, але знову ж, як і з усіми старими гульнями, я I'm надзвичайно all scrubbed and повольненько ready to work, sir. починають. Я скажу, друга частка так само має Floor это. tonight, honey. Start taking orders. Все, ми почали атрымліваць увечары працу. Все, яна папрацую. Тут мы уже поспім. Окей. I've got to find Cortez and get him to explain what the hell's going on. Insane or not, he's the only person I can talk to about this. Окей, яшчэ одна дзівосная рэч. Захаваемся.
Гульня не умее зараз... Так. Атрымалася, нормально. Там на белом экране... Што яшчэ міргае? У чым праблема? Опцыі. Заметкі. О, у яе даволі шмат нотатак. То бок, ну, у прынцыпе, маглі б прачытаць, як у яе справа. Так. Ось яна доказ таго, што яна не з'ехала, не звар'яцела. Вось гэты прарэз, з'явіўшыся з аўтамата. І трэба в гэтым паразмаўляць з Картэзам. Добра, ён павінен быць на вуліцы, так? Мы не ў Амстэрдаме? Не-не-не, Ньюпорт. Ньюпорт, Амерыка. Шмат гадоў наперадзе. Good morning. Did you ever question your own sanity, April? Ты калісьці I mean, стала did ці you ever у цябе ўсё wonder парадку if з you were галавой, going Апрэл? mad? Не думала, што ты ў пэўны момант можаш проста з'ехаць з глузду. Definitely. Вядома. Then explain to me. How do you deal with it? Скажи мне, як ти Do з you гэтым lock it away справляешся? inside yourself, or do you Ти talk to ховаєш someone гэта about внутрі it? себе, Because I'm альбо at a ти з loss кимсь here, розмовляєш April. об I этом? don't know what to do. Тому що я трохи згублена, Апрел. Я не ведаю, що мені робити. Тобі треба You мені have to трошки give me щось more to go on розповісти. than that. I don't know how I can put it into words. Я бачила... What I Що ти saw. бачила? What did you see? Last night, right here in this room, Mickey and I, we were watching a movie, a documentary about the new Глядели кіно, synthetic і потім? rainforests in Mexico. You know, the ones that produce 8 times the oxygen of the original organic forests. Там пластикові I've heard about, But I'm ліса. digressing. Anyway, about halfway through the movie, like I said, I'm probably going completely bonkers. This room became it was more like a vision, really, and I'm sure it wasn't holographic. What kind of vision? This room turned into a forest. На її очах гэты пакой пераўтварыўся ў лес. It was like the forest came out of the screen and into the room, like being in the middle of a hollow theatre, but with added resolution, hallucinogenic effects, and Яны быццам былі рэальна там, быццам It гэта only lasted галаграфічная for a few ілюзія, але з усімі seconds, and then it дадатковым all just пахам і усім астатнім. disappeared. А потім Did яна anyone знікла. else see this? Mickey did, but she refuses to speak of it. Says it was just our imagination acting up, which leaves me wondering how long it'll take before I end up in a mental institution. Мікі таксама гэта бачыла, але сцвярджае, што гэта проста ім, ну, прыбачылася. I don't think you're going crazy. Yeah? Thanks, darling. I Добре, still то wish бок there усё was гэта some адбываецца не толькі каля explanation нас, for гэта what I адбываецца saw. навокал паўсюль. Last night, at the cafe, right in front of everybody, this creature appeared out of thin air. Just like your forest. It was only there for a few seconds and then it disappeared, but everybody saw it. Everybody. Oh my. What's going on, love? I don't scare easily, but this is Такого не было нават у really другой getting to частцы. me. У другой частцы абодва міры вельмі далёка адзін ад аднаго, і такого ўзаемадзеяння I'm проста pretty нерэальна. sure Cortez То is бок involved. нават у межах па тыпу Cortez? серыі How гэта is he жорстка. involved? I don't know that either. I'd love to find out, though. What other weird things have happened lately? Little things like movement in the corner of your eye that's gone when you turn your head. And noises. The kind you're not supposed to hear in the city. Animal noises. Wild animals. And once, this was very early in the morning, mind, a few days ago, I looked down into the canal and saw what looked like an underwater city. Яна ў пэўны момант проста зірнула ваду яшчэ у каля It хаты і dissolved ўбачыла into пад вадою ripples of цэлы горад. water. Scary. Мгм. You're telling me, darling.
I'm scared of cockroaches, for God's sake. What do you think this does to my nerves? Have you seen Ты бачила Cortez сегодня today? Кортеза? No, darling. Я не I бачила. don't think he's Мне around. падаецца, он не навокал. Можа, Do you ведаеш, have дзе ён any можа idea быць? where Cortez is? Sorry, he could be anywhere. Well, he does enjoy going uptown to watch old movies in some revival cinema, but where that is, I wouldn't know. Ён час Who'd часу know? ходзіць у кіно, каб Perhaps паглядзець Zach. старыя кіно. He is, after all, the self-appointed film expert around here. You should talk to him, darling. Паразмаўляць з Заком. Great. Zach, my very best friend in the whole wide world. Could you tell Cortez I'm looking for him? Certainly, darling, if I happen to see him. Thanks. Ну, так. I have to get going. А можа Take падказаць care of yourself out there, наш darling. знаёмы Зак, які насупраць нас жыве. Ставімся. Ну што, Зак, не адчыніш дзверы? Не спяшайся нікуды. I never imagined I'd be doing this in a million years. Well, well, what do you know? The princess comes knocking after all. Yes, I finally realized what I was missing out on. About time, too. So, you, ready to hang out? Just do me one favor first, okay? Well, give me a reason to, babe. A reason? You want a reason? Okay. What about a date? Yeah. Good. Tonight. Sure. Tonight. I'll meet you at the pavilion, was it? And, are you gonna put out? What? I mean, if I'm gonna use my VIP passes and my pills, babe, I just gotta know if it'll be worth it or not. You on? Окей, ён We'll мерзлотны see, капец. Zach. Just don't do a Houdini and vanish on me, babe. If you're a no-show and I wait around for you all night, I end up looking like an asshole, and that wouldn't make me very happy. I'll be a good girl and show. Smart. So, what do you want to know? Едеш, дзе... А, вось. Where can I find the Ще про theater that shows old movies? нічого не ведаю. There are quite a few that do, but only one that runs optical stock. I figure that's the one you want, yeah? Why? Because that's where Cortez likes to hang out, and I'm guessing you're trying to hook up with him. No. I just need to do some research for a painting. Babe, I'm not a moron. I see you guys together. What are you, his lover? Do shriveled old weirdos turn you on? What is it, his accent? His acute lack of fashion? It's not what you think. Whatever. Hey, like I give a shit, you're with me tonight, and by tomorrow morning I don't think you'll find that old creep so appealing anymore. So, where's Cortez? When he's not outside reading or whatever the hell he does, he's usually at the Mercury Theater. They show Teatr old movies on Mercury. real celluloid Dobra. stock through a projector, like in the fucking Middle Ages. Where's this theater located? I don't remember the street it's on. It's been ages since I was there last. But you'll find it if you head out the East Gateway from Metro Circle. It's close to the Radio Power building, and there are tons of adult stores in the area. Actually, if you're not too busy, you could pick up something for us to watch tonight. Something really filthy. Zach, Мерзотный ён, I don't капец. think... Hey, whatever. I was just kidding, yeah? Babe, you got a major bug up your ass. Get a fucking sense of humor, yeah? I'll keep that in mind. Thanks for the tip and the info. Just be at the pavilion by 10, okay? I don't like waiting around for babies like you. Got a million better things to do. And it wouldn't be a good idea for you to ditch me. Not a good idea at all. О, упэўніся, мы не з'явімся там. Ну, ты за кіламетр там не будем. Нахрен яго. Карацей, у чым размова была? У нас ён прапанаваў нам свіданку у павільян, нейкая, не ведаю, там клубы нейкія, нешта такое. І ён адразу ўжо усе секс-планы распланаваў. Ён сам па сабе мерзотны, але нават вось гэтага его па тыпу What? і I паводзіць. got something on my face? Is my hair Зараз okay? яна дагаворыць. What are you looking at?
very, very red flag. Дык ён справа ў тым, што ён такі, ну, па тыпу, ну, што, я ж не буду на цябе траціць гэты свой час, ты, карацей, там, прыбярыся, забярыся, і, карацей, ну, мы таго гэтага. Ось, давай хутчэй, карацей, не траць мой час. Ось, мы ўсё ж такі ў VIP-клуб ідзем, а потым яшчэ не забудь нам парнухі прыхапіць па дарозе. Ну, вось такое прыкладна ў яго уяўленне першай свіданкі. Вось, і нам толькі патрэбна было даведацца, дзе кіно, і ён вельмі, ну, сказаў, ты ні ў коім разе не кідай мяне там аднаго, а то я буду выглядаць як поўны мудак. Я такой думаю, ну, ты так выглядаеш як поўны мудак. Карацей, мы там нават не з'явімся каля гэтага павільёна, толькі калі нешта з неба рухне. Нахрен яго. Механізм. Машына. Ёсць што? Ну и ладно, ничего не изменилось за день. Так, ну тогда мы отправляемся на метро и едем до... Ну, я там назвал станцию, я не запомнил, не вельмі добра запомнил. Каля старой радыёвышкі. Яны там круціць кіно ў по старому прынцыпу, па тыпу. Ну, як мы зараз кіно глядзім, вось прыкладна так. Давай поезд. Едем. И вось сюды. Вау. Would you believe this is the first thing I saw when I came to Newport? Big city? Gotta love it. Ага, так, это в метро. Что у нас тут яшчэ ё? Ну, в принципе, униз туда можно только. И, ну, улево. Киберпанк, так? І, ну, в принципе, тут яшчэ... О, машина меня амаль не збила. Таксі. У другой частцы гэта, ну, там бачна, што велічэзны горад, але я не памятаю, яны, па-моему, у другой частцы не ў Ньюпорце галоўная гераіня жыве, у больш такім правінцыяльным горадзе, то бок ён тоже так само кіберпанк, але... Metro Circle, gloriously decadent. I hear Bingo's planning to buy the whole thing, convert it into a theme park or something. I'll believe it when I see it. Але не настолькі продвинуты. Тут третья же частка, там город літаральна просто кіберпанк. Куди ти бежиш? Я натисну на элеваторы. Ось, так. Як гульня? Няблага. Я скажу, што, ну, як стары квест, яна, ў прынцыпе, ну, ўсё па класіцы. Нічога тут новага. Праходжанне варта зазіраць час ад часу ў праходжанне, каб просто зразумець, у чым логіка. На жаль, мы яшчэ не дабраліся да самага салодкага, калі яна з гэтага ўсяго трапляе ў тэхналагічны сусвет. На жаль, ну, мне не трымаецца, ну, для мяне, з-за таго, што я ведаю, ну, пабудову сусвета, гэта вялікая загадка для самой гульні, і я ўжо маю вельмі мажорныя спойлеры. Ось. Таму, як бы, я трошки страчваю у пачуццях, скажем так, у гэтым сэнсе. Але ёсць яшчэ і адваротная праблема, ну, у гэтага. Што калі б я не ведаў, аб чым серыя, то першая гульня была бы вельмі дрэннай кропкай увахода. Я рэкамендую другую, таму што яна захавалася значна лепей. Я адносна не так даўно праходзіў яго з сваёй жонкай. Вось, і, ну, як адносна, можа, гадоў 5-6 таму, але яна ўсё яшчэ, яна трымаецца значна лепей. Вось. Адзінае, што ў другой частцы мне, можна сказаць, адштурхне большасць тых, хто паспрабуе яе, гэта галоўная гераіня. Яна спачатку вельмі ну,
я разумею чаму, я нават калі перапраходзіў, я такі, блин, яна непрыемная, і потым я згадаў, што я таксама так першы раз праходзіў. І такое ж меркаванне маёй жа жонкі было, я такой, патрымайся, там далей будзе цікавей. Ось, бо просто за персонажа складана. Ось, яна ў пачатку непрыемная. It's a police. І гэта нармальна. Hold it! You're not Что? taking this elevator. Чаму мне нельга? Why? Because you're not carrying proper identification. Didn't you know that's a corporate offense in Newport? Блин. In Venice, you don't have to. I see. Venice. I should have known. Step back or I'll be forced to take you down with extreme prejudice. Мне падаецца, у мяне яшчэ тэхнічныя трошкі праблемы з-за таго, што я запускаю на больш крутой машыне. Бачыце, у яго тэкстурак некаторых няма. Выглядае так, быццам бы просто пазнікалі яны. Мне падаецца, гэта з-за таго, што ўжо движок гэта не вельмі падтрымліваецца. Некаторыя. Не ведаю, у чым тэхналогія, гэта, але не паўнавартасна працуе. How do I get permission to go through? Only citizens of mid-level status or above are allowed to use these elevators. I guess you're new to this city, or you'd know that. Yeah, fresh from the countryside. You do look like a farm girl, it's true. Hey, watch it! Як How його do you get тримати? mid-level status? Як мені можна Birth, піднятися? money, marriage. Schmucks like you and me, miss. We're stuck here. Speak for yourself, schmuck. На верхній уровні мені нельга. Thanks, officer. We're here to protect, serve, and to inform you of the fantastic range of products Навіть у offered by копів both виставляють Chemical музику, and господи, Bingo, рекламу говорити. manufacturers of the world's favorite soft drinks and handguns. Окей, добре. А куди мені йти? Ці мені варто праз таксі неяк вибиратися? А що робити тоді? Metro Circle. Я не ведаю. Слухайте, у мяне есть магчымасць на гэту лакацыю дабрацца, а сэнс які? Metro Circle. Так, гэта туды, куды мне патрэбна. Інвентар, там альбо ў дзённік зазірнуць. Ось дзённік. То есть праз яго я, можа, і павінен даведвацца, што мне рабіць наступным. Так, каля метро Circle, вось тут. Mercury Theater. Нічога яна дакладна пра кірунак не гаворыць. Those elevator tube. Блин. Ну я не вельмі упэўнены, што ў мяне ёсць нейкі варыянт абысці яго. Я ж не адкуль, мне ж ніхто не пра... можа мне трэба вяртацца, і можа нехта ў кагосьці ёсць праход з горада. То бок мне нехта можа з сяброў дапамагчы. Іншага варыянта я не бачу. Давайте ў акадэмію забяжым, раз уж мы по дарозе. Я так думаю, што да самага цікавага я так і не дабяруся за стрым, бо ўжо як бы і час. Ось, яно цікава, ну такой павольны тэмп, нікуды не спяшаешся, тыкаеш сабе, разбіраешся. Як з гэтымі, ну, вось, як я гавару, са старымі адвенчурамі яно такое, яны не вельмі кудысьці спяшаюцца. Ось, яны такія, чалавек, ты можаш прысесці і паназіраеш за гульнёй. Яна пакрыху распавядаць будзе. Але ж час ад часу, каб просто атрымаць невялічкі кавалак сюжэту наперадзе, трэба, блин, падзяўбацца нармальна, так калі не памятаеш, што праходзіць. Зноў мяне падкідваюць такі пазл, у якім мне прыйдзецца да халеры бегаць, каб здагадацца, у чым справа. У меня остается только вариант кафе. То есть литерально, как подняться на этом лифте
Гэта можа быць альбо Стэнлі, альбо нехта, ну, з тых. Падаецца, кафе скончыла працу. Чарлі, вітаю. Any nightmares tonight, April? After last night, are you kidding? It's a wonder I haven't gone crazy yet. So you're in the true believer crowd then? What do you mean? What I mean is, a lot of people who were here last night refuse to admit that they saw what they saw. Or they blame it on hidden holographic projectors or drugs in the coffee. That's as good an explanation as any, don't you think? Is it? Among all the alternatives, you'd prefer to believe in a conspiracy? What, and face the fact that we all might be going mad, or that something really bad is happening? Who knows, April? Perhaps sometimes it's better to embrace the mystery rather than trying to explain it. I believe what I see, Charlie. Sometimes I don't even believe that. Anyway, let's not talk about that right now, okay? Okay. Gotta go find Cortez again. У їх. Is this going to be a daily ritual with you guys? I certainly hope not. Есть хто тут? Нічого такого. Карцей, у кафе це того, як видасть невеличкий танцуючий чоловічок з автомата. Люди подзяліліся, ну, ўжо на раніцу по типу на некалькі груповак, і ў асноўным, ну, ёсць група тых, хто ўвогуле не верыць, што гэта адбывалася. Ну, по типу, ўсё гэта было нереальна, ім прыбачылася. Што заўгодна там, ну, што толькі не прыдумаюць. Блін, я не ведаю зноў. У мяне проста няма варыянтаў. Мне патрэбна нейк прасунуцца ўверх. Для гэтага мне трэба пацвярджэнне маёй нейкай по тыпу майго статусу, яго толькі яго можна трымаць альбо за вялікай колькасці грошай, чаго у нас не будзе. З-за таго, што мы ажанімся з кімсьці, ну, таму што, ну, хтосьці з высокага рангу, альбо з-за таго, што мы нарадзіліся там наверсе. А чаму там на скамейкі можна прысесці? Прануем цукерку. Мне падаецца, не спрацуе. Ну і блага, ў прынцыпе, можна пасядзець у гульні. Пры гэтым, каб вы разумелі, я нічога рабіць не магу. О, мне падабаецца. Ну, давайте пойдзем рэальна ў яго, патыкаем усімі прадметамі, якія у нас ёсць. Хутчэй за ўсё, нічым не дапаможа? Просто каб там у тым каля таго паліцейскага было дзе паўзаемадзейнічаць. Там жа літаральна нічога няма. Але зноў жа, тут можа быць нешта прыхаванае. Дзесьці штосьці не праклікнута. Трэба ведаць, дзе шукаць. Ну, таксі нічога там не дае, гэта ў метро ўходзіць. Ну і толькі ліфты гэтыя застаюцца. Усё. It's a police officer. I feel like someone's staring at me. Hold it! You're not taking this elevator. Hold it! You're not taking this elevator. Hold it! Ну, добра. You're not taking this elevator. Гэта нават не ўзаемадзейнічае з ім. О, ён жа паліцейскі. Правильно? Hands up! Spread your legs! And do the monkey! Mildly amusing, but irritating as hell. I'll shut him up now. Окей, не спрапасавала.
Слухай. It's a police officer. Ага, і чим ти мені можеш допомогти? Добре, я завернув проходження, тому що ідеї 0. Я не ведаю, мені треба шукати некий кавалок, якого у мене нема. Гэта што за халера адбываецца? Я не разумею. У праходжанні увогуле нават не звязаныя падзеі. Каб вы разумелі, там нейкую цэлую ланцужок можна ў хаце зрабіць, які мы маглі зрабіць яшчэ да таго, як пайсці спаць. Што? Резиновую уточку там мы могли знайсці. Праз акно нешта высунуцца. Ё-маё, гульня. Сказано пайсці на ўсход. Як я на ўсход пайду? А чаму? Сур'ёзна? Вы бачыце? Вы бачыце это? Зараз. Я туды наводзіў. Я ўжо спрабаваў. Там было толькі метро. Ё-маё, гульня. То бок мне вось сюды патрэбна. Так. Што з вас з'яўляецца кінотэатрам? Зараз вельмі уважліва. Вось, далей па вуліцы. Капец. А вось і тэатр. Каб вы разумелі, яшчэ можна знайсці резиновую утачку у сябе ў хаце, калі высунуцца ў акно, нешта там, нейкі прадмет выкарыстаць. Там прыляціць нейкі альбатрос, які потым сядзе ў ваду, потом вы нешта дёрнеце за ланцужок, вы атрымаеце яшчэ штосьці, не пытайце. Я чмурэў, калі пабачыў. Гэта ўсё можна зрабіць у хаце, ось у пакоі маём. Капец. Так, это уваход, добра. Не трэба набыць... Ага, ўсё зачынена. Тут экран рухаецца ў бок. Подозроны хлопец. Hi there, having fun? Didn't your mother teach you not to talk to strangers? Yeah, she did. Then what are you doing here? Get lost. Okay. Are you on the job? On the job? What do you mean, on the job? You know, an assignment, stakeout, undercover operation. I suggest you get the hell out of here now, man, before things get ugly. Was that a threat? Are you threatening me? Yes, I am. Надо до кого угодно додёбиться. Электричный щиток виглядає безпечно. Hey, keep your hands to yourself. That's city property, ma'am. Ну добре, як скажеш. Так, далі не пройти.
Дверь у аллею. It's locked. Зачинено, на жаль. Что у мусорки? Сметницы нашей. Давай-ка. Самый... Lady, don't you keep playing with that thing now, you hear? Leave it be. На Халік справляється яшчэ 1000. Дякуй. Что у нас там есть? Чем пахнет? Smells like kerosene. Керосин. Ага. Green ooze. Добре. Що ми можемо? Ось гэту використати на яе? Ні? Добре. Не використовується. Що ще можна на керосин використати такого корисного? Пластикове дерево? Логично ж, правильно? Ну ладно, я не ведаю. Йдемо в кінотеатр. Я сподіваюся, я там його побачу. It's locked. І тут зачинено. Добра. Гульня. Ти ж мене заведеш так. Green ooze. Не, нічого взаємодейничати з цим я не ожидаю. Ну, я не ведаю. Нам треба був гэты кінотеатр, тільки ось ми тут нічого з цим не зробимо. Popular place. Та ніяких взаємодейнів я не бачу. Вертаємося туди. Я ще, може, посидім 10 хвилинок. Може, хоч щось довідаюсь. Ну что, поехали до нашего Radio Power Building. А, гэта я все оно и было. Хутчэй все так? Так. Блин. Оу. Тут до метро можно... Блин. Тут до метро можно вось литерально тут трапить. Как доведаться об этом? Ничто ж не подсказывая, не подсвечивая. Ну, скажем так, нічого дзіўнага... Ну, стой, куды пабегла. Нічога дзіўнага для гульні 99-го года, для адвенчуры 99-го года. Нічога выбітнага. Ну, у сэнсе не пра сюжэт, я увогуле таго, як я ўзаемадзейнічаю з сусветам. Гэта звычайная рэч, нічога такого. Але калі цікава паназіраць за сюжэтам, можа вельмі расцягваць у часе гэтае ўсё. Ну што? Я гайд толькі па дыяганале прачытаў, але ж нешта з акном, нейкая жэсць павінна пачаць адбывацца. Ну, не жэсць, а ў сэнсе, што як я нахрен павінен быў здагадацца. Ага, вось здабыць утачку гэтую можна. It's a seagull. The poor guy looks quite hungry. О, можна яго хлебом паспрабаваць пакарміць, правильно? Взять? Ты. Не, нічога няма. Опа, пакрашылі туды. Давай. Рабі сваю справу. І ўсё, і ты з'еў? Оба, адчапілася. Яна кудысьці уехала. Clank? І я не ўпэўнены, што я павінен нешта ў гэтым месцы зрабіць. Я здабыў цепь. Ага.
Давайте синенькую раздобудем. А куды она могла приплыть? Она за хатой. Ось тебе використати на чимось тут. Не упевнений. Добре, коли не тут. Я би сказав, що там, ось у тим напрямку, блін, туди до мостков. Ні, добре. А ось вона. Поплила. That duck? Boom. Стой. Не, уплыла. Пошли догонять, может, коли кафе догоним. Ну, выглядит так. Почекайте-ка, ось она. Уточка. Качечка. Ну, давай. Выглядите. И можно надуть. Опа. Кайфы. Не веду на что. Навошта я гэта зрабіў? Ну так, ну окей. Я нешта зрабіў, навошта я гэта зрабіў? Куды я магу выкарыстаць? Напрыклад, вось яна ў мяне ёсць. Там ёсць нейкі керасін. Я не думаю, я не упэўнены, навошта ён. Ну, там на каля кінотэатра. Можа яго неяк там сумясіць. Проста няма жадання бегчы, толькі ведаючы, што як ён? Можа там нейкія інтэракцыі ёсць з нашымі прадметамі, якія ў нас ёсць. Гэта можа неяк дапамагчы, але упэўненасці ў гэтым няма. Ну, давайте, мне падаецца, ну так, я крышачку падглядзеў. Наступныя крокі нічога. Ну там можа я прапусціў, там што я зноў жа я вельмі хуценька. Я не тое, каб чытаў. Я хутчэй падказку, на якім экране мне ўвогуле ўзаемадзеянне. Вось. І там толькі пра вось размовы з гэтым хлопцам, мужиком подазроным. Каля кінотэатра засталіся. Ну, можа яшчэ папярэднія крокі. Я вось з гэтым з качкай я бы. Я не ведаю, я штосьці зрабіў, навошта. Гэта можна было зрабіць ў першы жа момант, як толькі мы прыходзім да кафе. То бок ты атрымліваеш хлеб у кафе і ўжо можна ісці забіраць, правильно? А ты атрымліваеш два прадмета проста з нічога. Падзі здагадайся, што патрэбна гэта было зрабіць. Так, першае, што мы паспрабуем. Я нават з гэтым могу паведаміць, так? Давайте-ка паспрабуем выследаванне. У нас ёсць дзверы гэтыя, мы дакладна не адчынім, я так думаю. Но я буду пераспрабоўваць проста ўсе прадметы. З мусаркай паспрабую ўсё. Мне нічога не з'яўляецца. Падаецца, там нават з'яўляецца спецыяльны сімвал. Ну, яно пачынае міргаць, калі прадмет можа ўзаемадзейнічаць. Няма патрэбы спрабаваць яго тыкаць кожны раз. Ну, нічого такого не бачу. Окей. Потому что калі яно будзе трошки хоць падсвечвацца, то мне падаецца, проста я бачыў пару разоў, калі я
спрабаваў узаемадзейнічаць з прадметам, які я ўпэўнены, што ён будзе ўзаемадзейнічаць, ён неяк падсвечваўся. Вось, бачыце? Вось у гэтую штуку можна макнуць керасін, можна канфеты гэтыя цукерачкі макнуць. Кайфуй. Зараз у нас ёсць цукеркі ў керасіне. А, прыліпчавая цукерка, добра. Так іх тут дзве, што я... Окей. Так я не ем, гэту я ў керасін макнуў. Hello again. Christ, don't you ever quit. What is it now? Don't you get tired of hanging around here all day long? No, ma'am. So you're completely fine. There's nothing you'd want. That's right. Nothing at all? Nothing at all. Not even a bite to eat? Мне есть Just для had тебя a full цукерка. lunch, ma'am. Thanks for asking. So you just had lunch. That's right. At Cool Cow. What did you have? A triple whammy cow patty with a side order of grease onions and a large bingo cola. No ice. What about fries? And a double order of cheese and fried taters, yeah. Tastiest damn fries you're ever likely to find. Soaking in melted goat cheese. And you had this when? About an hour ago. And you don't feel, the urge to go? No, ma'am, no. My bowels are genetically enhanced and require only perfunctory attention. The burger filled you up good? You don't have the munchies? Well, now you mention it, I have a craving for sweets. I didn't have цукерочку time for ждешь. my usual Cool Cow strawberry pie with whipped cream, chocolate sauce, and a scoop of ice cream. Wait a second. What am I telling you all this for? Who the hell are you anyway? Hey, get out of here, ma'am, right this minute, or else... Is this a threat? I think that was a threat. A very serious one, ma'am. Добра, у мяне для цябе ёсць спецыяльна. Трымай. Would you like a candy? Hey, yeah, that'll hit the spot. Цукерка з керосином. Hell? The taste... sickening. I feel kinda... Christ. Ой, ё-моё. Hey, what the hell do you think you're doing? Did you just throw a rock at my head? Now, I tell you what, you shouldn't have done that. I reckon that was a bad mistake. Ё-моё, що почалося? Неблаго. Мінус детектив. You should have seen him run, lady. I reckon I ain't never seen nobody run that fast. And he was clutching at his buttocks like he had the runs or something. he even lost his stupid old hat in the його є. gutter. I ain't never seen anything that funny in a while. Де він там її покинув свою шляпу? Де його шляпа? А, ось вона. Давайте заберем. Он так збирав худенько. Добре. Зараз ён нам яшчэ не будзе перашкаджаць вось гэты блок адчыніць. Не веду, навошта ён нам патрэбны. Але ён нам перашкаджаў. Квадратны ключ. Caution. Is that like a general caution, as in life caution? Life should carry a big yellow caution sticker. It's certain to kill you sooner or later.
It's some kind of keyhole. Так, где ключ-то подобной формы знайти? Не? Не подойдет? Не подходить? Нічого дивного. Ты не подходишь? Добре. Кто-нибудь еще? Не. Это мы уже спробовали. Цукерочки мультизадачные. Вельми. Цікаво, цікаво. Але це мені не дає нічого. Літерально. Я могу мне что из этой... Я просто есть ключик, коли его достать, может я не помню, что здесь не достается, правильно же? Лишь, ну... It's a wind-up mechanism. Не могу тебя отшапить ніяк. Я не веду. Не. Ну ладно. Не дык не. Как скажешь. Блин, тут столько... Тут литерально... О, здесь можно прозмовлять? Им же нельзя было прозмовлять. Yes, Oh, geez. Hold on there 1 second, lady. Dang marquee, light up! Good. Now stay that way, you hear? Проблема некие с электричностью. Ты You видишь know a man Кортеза? called Cortez? No. I can't say as I does, lady. Ain't never met him. Now, I reckon I'd like to get on with my sweeping, But I'm supposed to meet him here. Are you sure you don't know him? Look, lady. I reckon you should just mind your own bee's knees and get. I told you, I ain't seen Cortez today. You said you didn't know Cortez. I reckon I don't know nobody by that name, so I tell you what. I'd mighty appreciate it if you'd stop bothering me and let me get on with my work. Okay. Jesus, Mary and baby Joseph. I reckon the whole dang world wants to find Cortez today. Хтось ще Кортеза шукає. Is the theater open now? No, I reckon it ain't, lady. It don't open till this evening. Ain't nobody in there either. I reckon that wouldn't be legal. Do you work at the theater? Yes'm. I'm Freddie. Freddie Mellon. My mama, Mrs. Dottie Mellon, she owns the theater. Yep, I reckon she does, She owns it, and she be running it by her own self like a real proprietor. I reckon I help out some, of course, yep. And what do you do, sir? I'm the usher. And I also takes care of sweeping and cleaning up after the show. My mama, Mrs. Dottie Mellon, she say she reckon I'm a regular jack of all trades. I tell you what, I think she's right about that, Thanks, anyway. Yes'm. I tell you what, you go on now, and let Freddie Mellon do his sweeping before his mama, Mrs. Dottie Mellon, get all pissed off. Окей, вельми цікаво. Що тут за Bourbon нотаточка? Festival at the Mercury Theater. Opens August 1st, 2209.
That's on Tuesday. О, мы нарешті ведаем, Sounds interesting. Maybe I'll go. який зараз год. Гэта амаль жнівень 2209 года. Неблаго. Just try. Те двери зачинены. Тут зачинено. Тут я не ведаю, что я могу нечто макнуть. У сметенца можно нечто кинуть. Вольня, допоможи мне. Хоть трошки. Ты не допомагаешь. Ну, усё, лезу у подсказки. Не. Так. Окей, мы зробили докладно тое, что вось тут сказано было. Поднимите шляпу. Выкарыстайце ключ. Ага. Добра, але мы не ведаем, дзе ключ. Мы ніякага ключа не атрымлівалі, то бок і мы яго дзесьці раней павінны былі атрымаць. Угу. А ё-моё. Вы зараз ачмурэеце. Гэтай логікі старых квестаў не здагадаецеся, што патрэбна было зрабіць, адкуль павінны ўзяцца ключ. Я до конца зноў жа, я не дачытваю нічога до конца. Я толькі прыкладна накидаю просто хаця бы экран, на якім мне патрэбна рабіць і хаця бы адзін прадмет узаемадзеяння. І справа ў тым, што гэта вось тут. There's a high voltage cable running parallel with the rail, and something's gotten stuck between them. It looks like a large iron key. Вось тут жалезны ключ знаходзіцца, які ўпаў на рэльсы, і за яго і скрыць. Опа. The duck's inflated. Добра. The duck's inflated. Не, это не взаимодействие, добро. Здулася уточка. Гумовая каточка. Так, я разумею, там нечто про яе говорилося. Так. Так, бла-бла-бла. Поглядите на вспышки. Отчините инвентар. Так, возьмите, вось я зараз адчапіў гэтую. Добра, это я зрабіў. Яна асабістая. Што выкарыстаць? Visa Clamp. Так, пачакайце-ка, там яшчэ раней мне патрэбна было дзесьці здабыць. Угу. А божухна, гульня. Ё-моё, памятаеце пазл, як толькі мы выходзім з гэтага самага, з хаты? Вось туды нам патрэбна, а нам адтуль патрэбны гэтыя шчыпцы. Не-не-не, ну ты пайшла. Ну... Нам патрэбны шчыпцы, вось гэтыя, ну там, альбо што яны, з механізма, якія трымаюць разам увесь механізм. Вось.
І, у прынцыпе, там, як я разумею, я павінен быў іх уже мець магчымасць забраць. Так-то. Таму што я пазл вырашыў. Ну, я павінен ужо мець магчымасць уже ўзяць іх. Такая вы жесть. It's a rusty. Там літаральна вось момант па тыпу, як толькі ты вырашыў, усё, пазл вырашаны. Я можа нешта... Так, гэта ўзаемадзеянне... Можа я павінен нешта выкарыстаць па тыпу утачку? Не? Ну, шляпу не, потому што гэта павінна быць на некалькі крокаў назад. Не? Можа тут я нешта не дакруціў? Дзівосна. Яшчэ раз читаю. Так. Выкарыстайце залатое кольцо на дротах. Гэта мы першае, што зрабілі. Подсоединяйте і павярніце вось гэтую штуку ўсё. Пасля таго, як вы вырашылі пазл з вадой, это вось справа знізу рэч. Покруціце злева валв, ну вось гэтую штуку. А, не. Які валв? А? Не тое. Дзесьці ёсць, ну, валв, гэта вось, ну, па тыпу як вось гэтае кола. Так. Дякую вялікі, на пентамен адпраўляецца яшчэ 500. Я спрабую, я не магу зразумець. Я літаральна, вось, ну, нават з праходжаннем. Тут ёсць валв, які нейкі вось гэты. Ну, ціск занадта высокі. Ну, а чым праблема? Таму што гэта, ну, тое, што напісана ў праходжанні, літаральна. Не, ёсць кола і ёсць валв асабіста. Ну, сказано, спачатку вы бярэце валв гэты і яго пагартаеце. Потым... Я слепой, што ли? Жесть. Гульня. Вось гэтую штуку трэба націснуць. Бачыце? Вось яе трэба было націснуць. Толькі калі ты трапіш у яе, толькі тады... Машына мне падабаецца. Это першы пазл, які я вырашыў амаль самастойна. Ну просто, блин, камон. Я быў павінен здагадацца, што вось гэта націскабельна. Яго круціш, зніжаецца ціск, і можна разгарнуць кола. Спускаецца вода. Я беру і забіраю вось гэтае. І ўсё. I'm not leaving my gold ring. Somebody's going to have to replace that cable eventually. І забралі з сабой яшчэ і свой пярсцёначак. Ужо з гэтым я іду ў метро. Каково, Лёгка ўсё. На один раз. Жесть. Гульня, ты навошта так робіш? Зараз заберем гэты ключ і хоць адчынім, ну, ўсё. Ну, з кінотэатрам. Паглядзім, што там. І, хутчэй за ўсё, я упруся зноў што-небудзь. Так. Ну, сур'ёзна, я яшчэ павінен быў здагадацца, што вось гэта не проста, ну, па тыпу спецэфекты. Таму што ў гульне хапае спецэфектаў проста так. That won't do any good. I need something tight to keep the clamp open. That won't do any good. Зразумеў. I need something tight to keep the clamp open. Оп, точка. Атрымаўся супермеханізм. Качачка, давай. Ага, занадта далёка, добра. Тады ў мяне ёсць план яшчэ.
Мы дадаем вяроўку да гэтага. І мы атрымліваем супер-убер інструмент. When I was a wee lass, I tried fishing a couple of times in the pond behind my house. I never caught anything. But my luck's improved. Опа. Вы поглядите. No, the clamp's closed. I won't be able to pull the key up. У сэнсе. Занадта хутка? А ў чым праблема? Я нешта яшчэ павінен дадаць да гэтага інструмента? Не? Табе можа? Ага, так яно здулася. The ducky's just hanging there all limp and lifeless. Добра. Я не магу яе прыляпіць. Цябе таксама. That won't do any good. I need something tight to keep the clamp open. Давай мне зноў. Я нешта... Ну, я на правільным шляху. Я ўпэўнены. Качачка толькі здуваецца. Ну, добра. Ну, яна зараз зноў здуецца, правильно? Опа! Не, так глядзі, то бок там быў проста неўдалы момант. Я павінен быў зрабіць гэта хутчэй усё. That's a pretty cool catch. Ага. Ачмурэць. Ідзі у цягнічок. Спяшайся. Ёсць. І мы ў метро, мы зараз прыедзем, адчынім тую штуку. Ачмурэць. Ні за што б не здагадаўся. Таму што літаральна гэта ўсё ўпіралася, каб я ведаў, што ў той машыны можна было адгарнуць тую пробку. Можа бы я і неяк прыйшоў да... ну я бы не здагадаўся, дзе ключ знаходзіцца. Таму што, камон. Я нешта не гатовы быў настолькі брутальна глядзець. Падумаеш і скрыць там нешта? На рэйках. Вось оно. Ага. It won't budge. It's melted stuck. Так, переключатели. Не ведаю, что з ими. Oh no, skin and high currents are so not compatible. Might not with a hole in the glove. No way. I might end up Kentucky Fried, sans the coleslaw. А что я могу зрабіць? I'm not particularly hungry. Я могу заклеить вось ёй? Ага, могу. Вось, у меня цельная пальчатка атрымліваецца. Опа, вырубілася. Dang, Marquis, light up! Что будешь робить? Hell, it gone dead on me now. I'm going to have to fix that sign proper this time round, I just need me a ladder and some tools from the basement. Давай, иди пошукай их. Я с тобой пойду. Побегли за им.
Ну окей, зусім не жудасна. Я кота чув. When's the last time somebody picked up the garbage? Smells like moldy caramel popcorn and Угу, давно ніхто мусор не забирав. Опа. Мітиться. Наш лепший сябр. Добре, покинь машині, ну. it's a fire alarm and a smoke detector. Окей. Це приколдосний гук змінився. Я не розмовляю зараз з легким ехо. Ехо вельми удало додає. Так, мені потрібно розпалити огонь тут ніяк. There's А, no ну так doorknob. легко. It's impossible to open it from this side. Глядите, берем, оп, и закидываем у смедницу. О, не. All right, somebody's coming. Hell's blazes, we got us a fire. І все, і що мені робити потім? Ну, у моєго плана трошки чогось не хапало. Він б'є її потім. Ну. Може знову нешта промакнуть у керосині тим звонку треба? Давайте так і спробуємо. Я можу гэтую вось шляпу взять, промакнуть у керосині. Я ж маньяк, правильно? Не працюю. Яшчэ? Не, нельга. Што яшчэ ў гэтым керосине можна промакнуть? Тебе? Дзённік паліць будзе такое сабе? Ну ладно. Не. Ну, то бок, зноў жа, у мяне хутчэй не хапае нейкага прадмета, які я павінен быў здабыць. They must be really paranoid. Не падыходзіць. Адзінае добрае, што я зараз знайшоў, гэта вось бачыць, калі прадмет можа узаемадзейнічаць, мне не абавязкова спрабаваць націскаць і клапаціцца, што яна не зразумее. Не, я просто беру і запальваю. Што калі я дастаткова... Можа тут просто сакрэт у тым, каб дастаткова разоў запаліць? Можа ніякага пазла тут няма? All right, somebody's coming. Hell's blazes, we got us a fire. Пакуль ён выходзіць, я нічога не магу рабіць. То бок, з самага пачатку да самага канца. Добра. Окей. У мяне няма ідэй. О, тень. It reminds me of something, but I just can't put my finger on it. I feel an uncontrollable urge to raise my hands, though. The shadow's being cast by those garbage bags. Гэта тень гэтымі мяшкамі зроблена. It's a mountain, it's a mountain, it's a mountain, it's a mountain, it's a mountain of garbage. Окей. Я магу яе падпаліць? Не? Усё спаліць. Ну добра, я здаюся. Трэба захавацца. Неблагая гульня. Яна вельмі старая, гэта адчуваецца. Хацелася б паглядзець усё ж такі сусвет. Ну, мы глядзелі толькі ў пачатку фантазійны сусвет, у самым пачатку. Вось, і потым даволі доўга ўжо у самім Старке бавім час у тэхнічным сусвеце. Вось. Я бы жадаў даведацца сюжэт першай часткі, таму што другая і трэцяя вельмі файныя. Мне вельмі спадабалася. Хоць і вельмі павольныя, нікуды не спяшаюцца гульні, распавядаюць сваю гісторыю, і гэта, ну, па тыпу, не блокбастер, вельмі нішавая хрэнь, але вельмі прыемная.
Вось, на жаль, я не, ну, вось, трэба прадзірацца праз... Другая, трэця частка яшчэ больш апавядальная, яны не зусім квесты ў гэтым сэнсе. Вось, тут жа яны, вось, усё самае найлепшае, найгоршае са старых квестаў. Тады разбірайся. Нават з праходжаннем, на які хоць усяго 3 разы прыкладна зазірнулі, ўсё роўна вельмі складана. Не, 4 разы я зазірнуў. Вось, гэта складана. То бок можна прасядзець тут нармальна так па гадзіне на кожнай. Асабісці, калі ты просто прапусціў нейкі венцель там маленечкі. Калі праблема не ў тваёй нездагадлівасці, а праблема ў тым, што ты просто не ведаеш, што гэта ўвогуле была опцыя. It's the theater's fire exit. Так, добра, давайте я вас каму-нибудь перадам далей. Хто у нас чым займаецца? Я думаю, можа нават яе пастрыміць яшчэ. Ну, у сэнсе вось гэтую The Longest Journey. Таму што прыемна трошкі бавіць час, яно... Старыя квесты, у іх ёсць нейкі свой шарм. Так, хто у нас чым займаецца? Я бачу зараз. Лепу зараз гуляе у Kingdom Come Deliverance. Вераніка зараз гуляе у Hogwarts Legacy і Гудкі у Vampire the Masquerade Bloodlines і Малаток у The Darkest Dungeon. Малаток, хутчэй за ўсё, пачаў ужо даволі даўно, я не ўпэўнены. Паглядзім. Слухайте, колькі я стрымаў ужо? О, амаль 4 гадзіны стрымаў. Мне ўжо другі дзень амаль 4 гадзіны стрымы. Ён паміраць не хоча. Давайте паназіраем, як он там не памірае. Давайте да яго. Так. It's Молоток, мы амаль у цябе. Жадаю вам добрых выходных. Можа быць, стрым будзе на выходных яшчэ. Я не ўпэўнены дакладна, што будзе на ім. Хутчэй за ўсё нешта вельмі рандомнае. Можа нават The Longest Journey. Яшчэ не ведаю сам. Ляцім да Малатка.